Вітаю усіх. Вітаю. Зараз яшчэ будем пачынаць. Па гуку падаецца нармальна, я нават трохі аддалюся, то нешта блізкавата. Так, вось так прыкладна. Вітаю усіх, вітаю. Сёння у нас віншую 120 стрымоў стрык, Ashen Wing і стрым яшчэ і гульня Ashen Wing перамагла на сёння. Што мы робім? Давайте. Гэта амаль канец нашага марафону. Сёння мы ўжо рулетку не крутим. Заўтра мы гуляем просто тое, што з'яўляецца ў топ-1. Я бачу з даволі вялікім адрывам знаходзіцца на версіі Divinity Original Sin 2, але заўсёды ёсць магчымасць перамагчы ў чагосьці яшчэ. Вітаю цірткі, вітаночкі. Вось. Сёння гуляем у Disco Elysium. Зараз я хуценька яшчэ яго падключу гэта самы да стрыма, таму што мне патрэбна там уключыць вам і пашырэнне. Што сёння будзем рабіць, я думаю, я не ўпэўнены, але мне падабаецца гэта ідэя. Дзесьці ў мяне там закапаная захаванка, якую я учора не пашукаў, але ёсць захаваначка на маё хардкорнае праходжанне. Я яго сам сабе тыркаў. Беларускі пераклад у нас ёсць, як вы бачыце, з ім будзем праходзіць, тым больш што гэта зараз бягучая версія, якая ляжыць на Nexus Mods. Наверх ужо ёсць яшчэ 6 дыялогаў, не факт, што мы на іх трапім, хоць які з іх. Але хутчэй за ўсё гэта будзе нейкі невялікі. Вось я вельмі замарочвацца не буду яго закидывать зараз. Ну, такая збіраць версію спецыяльна для стрыма. Так, я хацеў нешта мне трошки заглосна. Так, давайте, можа быць, я нават і гэта самае і у гульні ўсё ж такі прытушу яе крышачку зусім. Вось так. Вітаю, Тэнчык, вітаначкі. Зараз я вам уключу пашырэнне, дзе мои там экстэншаны, мае экстэншаны. Оверлей Disco Elysium ёсць. Ёсць, он павінен быў з'явіцца. Гэта оверлей у нас для Disco Elysium. Яшчэ наверх я зараз подключу яго. Адзінае, што на момант переключу вось так, каб вам бачна не было. Таму што мало ли яно там паказваць будзе маё падключэнне. Рэжым стрімера... Інтэграцыя з Twitch, просто пофіг на гэта самае. Падключыцца. Падключэнне ёсць. Цудоўна, зараз вяртаюся да вас. Ось так. Усё, падключана гульня поўнасцю у нас. Зараз самае складанае гэта з-за таго, што я бясконца скакаў па днях, знайсці канкрэтна захаванне, якое было бы, можа быць, кіёск Фрытте. Вось оно і ёсць маё захаванне, але я не упэўнены. Дзень 5. Дзень 5, я думаю, вось гэта нармальнае праходжанне яшчэ. Ну, глядзячы на гэта... Так, ці не? Будынак Фельда, Мартинес, так, 6 дзень, 8 дзень, добра. Можа быць, вось гэты першы дзень ён і ёсць. Давайте да яго перайдём. Вітаю, віншую, Арыгана, вітаначкі, вітаю, Рудзі, вітанкі. Перакладаць будзем, здароў. Не, мы сёння не перакладаць, сёння мы канкрэтна гуляць, гэта абрана была гульня якраз такі гледачамі. Гэта сама, гэта літаральна мы прям гуляем з перакладам, версія 0.3, якая у нас там 2 зараз? Не, 3.2 рыхтуецца, 1. 2 ўжо амаль гатовая, і можна літаральна прям сабраць было бы хоць сёння на стрым, але неабходнасці няма. Ну, там ёсць як бы ўжо праца, там ужо зроблена 6-7 дыялогаў наверх, ачмурэць, як хутка мы рухаемся. Наперад, так, дзе мае аватаркі? Вось, аватарачка. Зараз кота трохі перасунем куды-небудзь вось сюды. Ён жа будзе, кота давайте, можа быць, просто адключыць, бо перашкаджаць будзе. І галасаванне таксама перасунуць, бо у нас жа асноўная працоўная штука будзе вось там справа зверху. Гледачы абралі дыска-боты, літаральна ніколі не гуляў я на канале. Не, я гуляў, але насамрэч у пэўны момант за стрымоў па Disco Elysium з'явілася жаданне якраз таки зрабіць пераклад. Я такі, я бы хацеў, каб гэтая гульня была на беларускай.
Вось гэта адна з тых гулень, якая ачмурэнная, і ў той жа момант з-за таго, што ты праходзіш калі на ангельскай перакладаеш на стрыме, гэта прям балюча. Я яшчэ задумаўся, калі Planescape Torment рабіўся, ну, калі рабілі поўнае праходжанне Planescape Torment, тады ўжо з'явілася ідэя пераклада хоць якога. Вось, таму што некаторыя гульні я такі, блін, наколькі пакутна стрыміць такое. Вітаю, Вячеславіч, вітаю усіх. Ну, іронія, так, а я сур'ёзна адказваю, так. Так, добренько. Добренько, глядзіце. Глядзіце. Опа, надпіс на беларускай. Магія, ачмурэць проста. Просто цуд. Дарэчы, у нас так, вось гэта... Ведаеце, якая праблема яшчэ? Я зараз буду праходзіць як чэл, які больш ацэньвае працу, так? А хаця тут насамрэч, ну, тыпу, я у больш дыалогаў жоўтыя ружы, цэлыя дзесяткі, тут таксама ёсць тюльпаны. Не факт, што я некаторыя... Ну, тут шмат дыалогаў, можа быць, проста нахрен не перакладзена. Вось, усё яшчэ перад намі вялікая колькасць працы. Так, у нас ёсць вялікая, ну, ўжо шмат чаго зроблена, ўжо аснова пераклада як бы такая салідная. У нас, блин, можа, давайте адразу да Джойс пойдзем. Джойс ёсць у гэтым перакладзе. Я з ёй размаўляў у гэтай версіі ці не. Тут яшчэ такая адзіная, вось, хацелася б, конечно, журнал яшчэ калі-небудзь дабрацца. Але да гэтага самага журналу, вось, гэта дзённік з заданнямі, вось, і ён прям свая прыхода. Так, балконы курэц, заспявай караоке, інфармацыя Джойса пра самасуд, добра. Знайдзі сваё значок, дзякую вялікі. Заплаціць за шкоды, пашкоджання, добра. Цела ахвяра мы яшчэ не забралі. Добра, глядзіце, гэтае захаванне, гэта хардкорнае захаванне, то бок у ім літаральна не хапае ресурсаў, не хапае, будзе не хапаць праверкі складаней, усё складаней. Так, што там па думках? Нам патрэбны грошыкі і досвед за зялёныя сферы. Так, дарэчы, блин, давайте загрузка, я забыўся. Так, гэта важна. Гэта мелкая такая дэталь зараз адбылася. Але я ужо памылку зрабіў. Зялёненька не тыркаем, карацей, чат. Мне патрэбна думка, але, па-моему, гэта думка даволі далёка ў гульні. Думка, якая дае грошы. Зараз я думкі гляджу. Па-па-па-па-пам. Тут ужо гэта самае... Як яно? Мінмаксінг, карацей, ідзе. Мы пакры... Блин, мне хутчэй ўсё, божух, на яго голос раптоўна праваліўся. Давайте я вадзічка сабе возьму. Зараз вярнуся. Нават інтэграцыя часткова па-беларуску. Інтэграцыя наколькі магчыма. Справа ў тым, што партрэты і скілы, ну, здольнасці там, гэта абсалютна не залежыць ад таго, што ў мяне то бок, гэта на то, наколькі будзе максімальная інтэграцыя зроблена. Таму што частка інтэграцыі зроблена на баку не гульні, ён не з гульні ў мяне цягне інфармацыю, ён цягне яе літаральна ў сябе з пашырэння. Вось. А сваё пашырэнне я пісаць не буду, ну, тыпу, вы бачыце, гэтага не будзе. Такая хрень. І карацей так што зараз пашырэнне перакладзена настолькі, наколькі гэта магчыма, і давайте ўвогуле паглядзім, што мне там па статусу. Я кажу, я пачынаў гэта захаванне даволі даўно, я прайшоў, можа быць, яму месяцаў 5,
Я просто по прикалдесу пачаў хардкорны рэжым. Вельмі весела, карацей, але ў той жа момант... Так, я па сутнасці сабе амаль рандомнага персонажа і больш на фізіку сканцэнтраванага. Пункты навыкаў спецыяльна эканомяцца. Мы спецыяльна ўзялі думку жамавю, якая дае мне 1 пункт досведу за кожную націснутую сферу, што як бы дапамагае ў праходжанні, таму што досведа будзе не хапаць, так? І... Так, у прынцыпе, я магу зараз націснуць 5 гэтых самых сфер і атрымаць сабе яшчэ ўзровень, але ў мяне так 2 кропкі ёсць. Мы свой твіч напішам, ды і лёгка. Шо там? Весела, але недоўга, ну... Так, на Knights of the Old Republic 2 здесь есть Lord отправляется 500 для кварики. Так, а чаму я... Тут самае галоўнае зразумець, навошта я сюды прыйшоў. Хутчэй за ўсё бутылечкі здаць, так? Гэты дыялог яшчэ не зроблены, дарэчы. У куце стаіць упакоўчая машына. На знаку надпіс «Одна бутылька, 10 центаў». Прабач, у мяне ёсць сумка для упакоўкі, але паміж саміх упакоўак няма. Ці магу я ўсё ж карыстацца машынай? Не. Адказвае яна, нават не атрываючы з вачэй свайго часопіса. Каб скарыстацца упакоўчай машынай, ну, патрэбны упакоўкі. Лагічна. Добра. Цысці. Па-па-па-пара-па-па-па. Так, у нас ёсць... Гэта першы дзень, так, гэта самы пачатак яшчэ. Мы можам паразмаўляць з целам. Я спецыяльна, бачыце, ніводныя зялёненькі не натырканыя. Трэба ўзяць солі ў яе, альбо пальчаткі, што трымаецца. Мор. Блін, мне падавалася, мы паўсюль прайшліся. Карцер РГМ павінна быць. РГМ Мартинез. Маладая жанчына падымае вочы на вас. Чым я магу дапамагчы? Вы здаецеся здзіўленай. Проста рэдка можна ўбачыць тут паліцыю. Таксама не зроблены дыялог яшчэ. Што нас заб'е? Зараз мы вельмі маральна неўстойлівыя. То бок, нас любыя выпрабаванні... у нас яшчэ не хапае пунктаў... Ну, не толькі пунктаў маральныя, а яшчэ і лячэнняў. Вось яго, таму прыйдзецца магнезій, па-мойму, ён лечыць з гэтым, альбо штось такое, і ў яго ў нас мала. Некалькі пытанняў для вас ёсць. Чым магу дапамагчы? Вы насамрэч, я думаю, не варта ей задаваць пытанні. Я ведаю, хто яна такая. Хаця я садоўніца, зараз са спойлерамі буду прям казаць, таму што я тут як бы облін я перасунуў у бок галасавання, але недастаткова. Давайте яго... Блин, а куды бы мне так галасаванне-то запихнуть? Давайте ўлева ўверх. Таму што яно ўсё паўсюль будзе перашкаджаць. Вось, яна, па сутнасці, адна з тых, хто ведае пра забойства. Зараз я такія вам жорсткія спойлеры буду накідваць. Я не ведаю, варта ці варта, можа не варта. Не, давайте буду маўчаць, карацей. Тады я не ведаю, хто яна такая. Мы яшчэ ў гэты момант на першы дзень не ведаем, хто яна такая. Нам трэба, каб нас накіравалі. Вядома, куды? Шукаю цела чалавека, гэта не патрэбна. Што знаходзіцца на поўначы адсюль? Я просто збяру інфармацыю. Можа быць, гэта важна будзе. Так, опанькі, дрыжыкі спрацавалі. Яна расказвае ўвогуле тэрыторыю, і вось тут я спытаў, што на поўдзень. Яна кажа, узбярэжжа, маленькая рыбацкая вёска і рыбны рынак, але яго закрылі ўжо стагоддзі таму. Дрыжыкі, рады прилаўка пад шырокім дахам, на якіх раскладзены на старых газетах кучы рыбы. Вада, усюды вада, ліецца з неба ў цяні старога касцёла. Што цікава, тыпу, яна нічога пра касцёл гэта не казала, але дрыжыкі ўжо падказваюць. Ачомайся, ты мы. Так. Ты мусіць пад уздзеяннем нейкага халодных чараў. Так, што гэта за рыбны рынак? Не ведаю. Пакінуты. Некалі кожнай вясной там было шматлюдна, але цяпер там нічога няма, апрача наркаманаў. Нас заб'е вада. Дарэчы, ці магчыма памерці ад вады ў гульні? Па-мойму, не. Па-мойму, немагчыма. Умоўна можна памерці. Ёсць аб'екты ў вадзе, якія могуць тэарэтычна на вас паўплываць псіхалагічна, і яны могуць забіць. Так, на захад. Толькі вада глядзіць на яе паверхню, прыплюшваючы вочы. Мабыць, гэта завецца мартинескай затокай. Там не затока, а залівам. Мартинескім залівам. Там ёсць некалькі выспаў, але дабрацца да іх складана.
Так, выспы. Да ты хто ведае. Ладно. Я не ведаю, як размаўляць уже пра гэту гульню, калі літаральна, ну, настолькі часта я да вяртаўся, і тут нават прыкідвацца, што не ведаеш, спойлераў не атрымліваецца. Нічога важна, ведаеце, я буду кідаць нам гэтае самае, як іх, галасаванне, так, на опцыі, але калі яны будуць на штосьці ўплываць. Ну, то бок, зараз гэта збор інфармацыі, яна не вельмі важная. Ідзея, што вы хочаце гэтым сказаць? Я карху разгубленая. Гэта Равашуль, правда? Раскажыце мне, дзе мы знаходзімся, добра? Мы ў Мартинезе, спадара. Гэта перакрыжаванне завецца, здаецца, паўночным кальцом. Усё. На гэты момант у мяне ўсё. Я баюся ісці да цела, таму што мне можа... Так, я ўжо манціроўку гэтую сабраў, так, гэта значыць, што я ўжо быў у машыне. Блин, нет, патрэбна з памерамі шрифтоў нешта рабіць. Вось гэта... На гэта у мяне, дарэчы, ёсць кантроль, я вось гэта магу паменшыць без праблемаў. Добра. Пераправерка, так, я ўжо ўсё гэта зрабіў. Што б такога важнага зрабіць? Просто зноў жа, увесь час ён лічыцца толькі тады, калі мы ўзаемадзейнічаем з любым аб'ектам. І зараз усё важна, абы як тыркацца не варта, а вось калі мы будзем з трупам размаўляць і мараль будзем губляць і праверкі не праходзіць, то я так і ляснуцца магу. Можа быць, набыць сабе яшчэ гэтага... Як жа ж ён? Магнезія. Канцэптуалізацыя адразу ўварвалася. Вітаю ва Фрытте. Хутчэй за ўсё. Калі ласка, азірніцеся і паглядзіце, ёсць нешта ўсё выстаўлена на паліцах. Тлумачце яна, пасля чаго вяртацца да чытання свайго часопіса. Канцэптуалізацыя такая, што яна чытае? Што за часопіс яна чытае? Што за часопіс ты чытаеш? Ты маеш на увазе гэта, пытаецца яна, зірнуўшы на вокладку з каляровым фота двух дзяўчат, якія цалуюцца. Гэта поп-зоркі са знакамітымі людзьмі і тыпу таго. Не прадаецца. Здаецца, на старонцы 34 ёсць артыкул пад назвай «Police de la mode». Это прываблівае цябе. Так, а дзе там меншае пра гэта, божухна. Забыўся пра гэта. А што гэта за артыкул пра модную паліцыю паказаць на вокладку? Гэта раздзел, у якім ацэньваюць розныя строі, якія носяць знакамітыя людзі. Нават цікава, яна трохі злосная, задумваецца на момант. Справа ў тым, што хто з'яўляецца найбольш стыльным. Хто цяпер там нумер адзін, і ці выглядае ён так, і паказаць на сябе. Другі варыянт, паказаць на яе шапку. Спорым, што твоя шапка перамагла б. Трэці, ну і хто там найбольш стылёвы, бо хутчэй за ўсё ніхто адсюль. Мы нумер адзін. Так, хто цяпер там нумер адзін? Млява глядае твоё цела ад ног да самай галавы, ацэньваючы сітуацыю. Не, мне так не здаецца. Мы не модная паліцыя, заяўлялі талянты глядзіць на нас. На вас. Мы спраўдная паліцыя. Так. Тупыя пытаннічкі можна задаць. Што пра Фрытте спытаць? Давайте спытаем. Фрытте, там, па ідэі, павінна быць 3Т, але зразумела, што шишка не зразумела прыкалдэса ў назве, што важна колькасць 3. Вось гэтых 3Т, і яна перакладала абы-як па кожным сказе. Што гэта такое Фрытте? Гэта прадуктовая крама працуе з 7 до 23. Чаму назве 3Т? Напэўна, яны думалі, што дадатковы Т зробіць назву больш крутой, адказвае жуючая за гідай гумку. Не зрабіла. Пераходзім далей, у мяне ёсць для цябе некалькі пытанняў. Добра, я не павінна мець з кім-небудзь размову, але адкладае сваё выданне. Можаш мне нешта расказаць пра цела? На самай справе нічога пра гэта не ведаю. То бок, ведаю, што ён там вісіць, але я яго не бачыла, таму... Ты ведала гэтага мужчыну? Не, не вельмі. Не вельмі, ці гэта азначае, што ты ведала яго трохі? Не, я яго зусім не ведала. Ты ведала гэту мужчыну, які... Так, гэта я ўжо спытаў. Адкуль ён там? Не ведаю, сапраўды, доўга? Адкуль ён там? How long? Як доўга ён там, а не адкуль ён там? Вось ачмурэнныя памылкі пераклада, так, аўтаматычнага, абсалютна іншае пытанне. Ну, добра, дабяромся да яго, выправім абавязкова. Так, як ты думаеш, што адбылося? Не ведаю.
Няма прычин для турботы. Голос лейтенанта супакойлівы і прафесійная. Стандартная працэдура патрабуе, каб мы здавалі такія пытанні. Калі вы даведаецеся нешта, просьба паведаміць нам. Добра? Окей, адказвае яна, чухаючы нос. Дзякуй табе за дапамогу. Добра. Добра. Можна. Я жадаю, да Джойс сунуцца, але там ёсць нюансы з Джойс. Справа ў том, што я не жадаю казаць, што ў мяне значка няма. Я ўвогуле жадаю паспрабаваць у гэтым праходжанні зрабіць камуністычнае праходжанне, якога ў мяне ніколі не было. Ну што, Куна, вітаю. Давайте не будем падыходзіць да яго. Ён нас... Так, у мяне не атрымалася адчыніць кантэйнер, таму што сіл не хапіла. Не глядзячы на тое, што я тыпу асілак. Рэальна зараз правальваць праверкі без праблем абсалютна. Так, моя канцэптуалізацыя этэрнітавую канструкцыю не пераадолела. Ну што, цела, паехалі. Мярцяк таропіцца на цябе вылупленымі белымі вачыма. Яны тырчаць з нечалавечага твару, настолькі распухла, што, здаецца, ім зараз выбухне. Вусны, як у рыбы, а язык больш падобны да кляпа. Здаецца, ты здрымаў дыханне. Паглядзець ніжэй. Камуністычная, трэба кансультавацца з Руді Беларусы, як яму рэгулярна ў каментарах прад'яўляюць, што ён левака камуняка. Божухна. Гэта... У нас зараз там чалавек робіць, ну, мелкія ідэалогіі пра камунізм, там, галіна камунізма. Адзінае, што у нас эўрара яшчэ пакуль няма, эўрара яшчэ не апрацаваны. Вось эўрара гэта, тыпу, галоўны персанаж, які ўвогуле вядзе да гэтай галіны. Вось. А Руді, дарэчы, рабіў тут недалёка ёсць. Тут, дарэчы, ёсць недалёка дыалог, які Руді апрацоўваў. Я толькі не памятаю, ён ішоў версію 3.2. Мне падаецца, ішоў 3.2. Вось. Карацей, тут ёсць недалёка дыалог. Там дыалог пераскока з плашчом. Але я магу блытаць, можа быць, ён у наступную версію ідзе. Я проста іх вычытваю, атрымліваецца наперад, і ў мяне што замацавалася ў версіі, я не ўпэўнены да канца. Паглядзець ніжэй. Розавы рэмень ахапіў яго шыю пад натуральным вуглом. Цела пад ім падаецца цвёрдым. Ад яго зыходзіць непабожны смурод, які пранікае нават праз заціснутыя ноздры. Трываласць. Вось гэтая менюшка, она мяне будзе бесіць увесь час. Глядзіце, у нас, ну, для тых, хто не ведае, пасля абнаўлення ад распрацоўшчыкаў, калі яны далі рэкламу, чамусьці вось такая вось хрень вылезла, і з гэтым я зрабіць нічога не магу, насамрэч. Ну, прям амаль нічога я не знайшоў. Вітаю забаненых. Дарэчы, што там у мяне з колькасцю фаловераў адбываецца зараз? Пераправяраю. Дзе там я? Я сумняваюся, што Twitch так аператыўна працуе. Я думаю, гэта павісіць яшчэ. Ну так, 1300. 1269. А дзесьці можна прям канкрэтную лічбу паглядзець? Я проста не ведаю. Разбіраюся так. Дык вось, карацей, гэта лічба хутчэй за ўсё яшчэ павісіць. Мне падаецца, з учора 2 дадалося. Не, 2 дадалося, гэта нармальна, гэта жывыя людзі на стрыме у Рудзі размаўлялі і на гэту тэму, і карацей дадалося. Гэта 2 жывых чалавека. Добры дзень, прям дзень народзінаў, сапраўды дзень народзінаў. Віншуй тады. У About? У мяне у About 1.3К піша, то бок недакладную лічбу. Так. Трываласць не вытрымаем мы. Давайте паспрабуем прайсці. Блин, нават нармальна не піша. Ну, карацей, так, паспрабуем прайсці на 15 гераічную. У нас трываласць 4, гэта неблагая трываласць, але гэта прям жесть, 8% верагоднасць. Давайте паспрабуем. Гераічная неўдача. Смурод невыносны, ён пранікае праз вусны. Ён куды як больш рэзкі і знаёмы, чым можна было б чакаць. Хутчэй ліхаманка, чым пах. Ён запаўняе твой розум, затаплівае цябе знутры. Паспрабаваць адысці. Я зараз пачну галасаванне кідаць, таму што тут будуць рэплікі такія трошкі упоратыя. Вось. Ну, віншую. 55, ну. Віншую, з днем народзіну. Так. Паспрабаваць адысці, занятаваць, паспрабаваць адысці. Бліванулі. Ням.
смачна їсти, коли ви зараз снідаєте. Запоздно. Немагчыма стрымацца, твоё тело стискают корчи, и из месива стравника вырываются вонки, спазма за спазмой. Лужина ванитов под ногами повеличивается, а горло пече от стравниковой кислоты. Так, боже, пробач, сраный труп. Важная пытанка, чат. Запускаю пытанку, треба брать, что сказать у гэтым выпадку. Я ж кажу, я самое важное буду запускать пытаночки. Паста баланеза смачненькая, ну, кайфы, сраный труп. Покиньте себе. Лейтенант подаем носовку и у синие клеточки. Вот. Не, ну мы ж не... Чат, ну вы же не будете отмовлять Киму, коли он протягне нам эту самую носовку? Коли ласка, вы же не будете? Давайте, чат. Голосование. Угу. 50 на 50, серйозно. Зараз дасть пойде каратейный устрим. Блин, у меня отвалились дайсики стримовские. Эх, а у реальном житті кинуть. Давайте. Не, мне далеко дайсу все. Буду користатися гугловским. Каратей выпало покинуть себе своє шоколадование. Не, ну мне болюче. Не, я так робити не буду, я передумав. Я кинув дайсик, мені не сподобалось. Добре, я за собою покину варіант. Похмелье видовочно не додає тривалості. Можна скористати на шатирка, прочистити розум. Думаєш, на шатир допоможе? Перший варіант, другий варіант. Добре, де нам взяти на шатир? Третє, мені треба гэта гауно. Давайте, вам голосовалочка знов. Не кривдім Кіма. Ну, спробуємо не кривдіть. Давайте, знову питаночка. А мені подається, до речі, шрифт, пам'ять шрифта ніяк передається на стрим. Мені подається за великі трохи на стрімі. Ну, у гэтым самым, у поширенні. Нагадую, гэта хардкор, таму, калі ласка, яшчэ жарты жартикамі. Але, блин, пашкадуйте гэта самае мяне, таму што гэта хардкор. Тут, па сутнасці, любые рашэнні трэба думаць, куды ісці і што рабіць. Добра, дзе нам узяць на шатыр? Поблізу ёсць крама... Поблізу ёсць крама фрыта, дарэчы, ёсць такое слово, калі вы не ведалі, поблізу ёсць. І гэта два розных слова, поблізу і гэта два розных слова. Ёсць крама фрыта, магчыма, у іх ёсць аптэчны аддзел, а калі няма, ён паказвае на цяпліцу. Тут ёсць цяпліца і садоўніца з тачкай на рагу каля Вірнен Інрекс. Калі яна тут працуе, то магчыма падзеліцца з намі сваім сродкам ад смуроду. Галоўнае, з кальмарам не смактацца. Паспрабуем, але вельмі захочацца. Так. Дыханне на шатыры дадае да белай праверкі мадыфікатара. Мадыфікатары зніжаюць складанасць праверак і дазваляюць паўтарыць спробу. Так. Блин, як бы хацелася б мне знайсці, дзе знаходзіцца памеры шрифтоў у дыалогу і ў гэтым самым, вось у гэтай менюшцы. Вось гэта было прям цудоўна. Так і не знайшоў, калупаўся, не знайшоў. Теперь я больше не буду табе верыць. У сэнсе, там было гэта... Што? Там было 50 на 50, я маю рацыю, я магу спакойна сабе абраць свой варыянт. Апошні чалавек, які прымае рашэнне, гэта я. Так, боже, чаму так смярдзіць? Актыўны распад. Лейтенант падносіць кавалак белай тканіны да носа. Калі трэба, званітуйце афіцэру, ніхто не засудзіць. Ён зараз бліе, мусар будзе бляваць, куна. Адвярнуцца ад ісці. Так. О, calculation наш. А чаму гэты самае пралік... пралік не візуальны падлік не прайшоў я. Вось чаму. Скуна, блин, сабе даражэй зараз размаўляць, у мяне лячэнне столькі не набярэцца скуну паразмаўляць. Пакуль яго кінем. Хустачка ёсць лейтенанта. Это насоўка. Нават мой кубік абраў іншы варыянт. Я зразумеў, што мне, калі я яго кідаў, я зразумеў, што не падабаецца мне гэты варыянт, і я яго з самага пачатку не жадаў, і я гэта нават агучыў. Так, можа быць, яна вось дапаможа мне.
Мой партнер каже, што у вас можа быць ну на шатыры. Ці мог бы я атрымаць крышачку? Вядома, я ўжо не мне ўжо не патрэбна дастае з кішэні на грудзях маленькую капсулу дае табе. Толькі няхай пан не гаспадар не перасцеражыцца, я атрымала ўжо досную галоўны боль. Так, ну шо, давайте. Аміяк ёсць. Ну ён там на шатыр тыпу. Віншую са стрыкам, Пурбай. 120 стрымаў стрык. Віншую. Віншую з нябанам. Яшчэ рана казаць, мяне могуць забаніць цягам месяца. Ну, тыпу, сёння пакуль не забанілі, але гэта рознае бывае. Так, у мяне на нас ёсць аміяк. Верагоднасць падвысілася да 17. Адпусціць нос, не ванітуючы. Праваліліся. На шатыры робіць толькі горш. Такое спалучэнне са смуродам выціскае слёзы з тваіх каналаў. Гэтым разам ты стрымліваешся. Другім разам не так паспяхова. Яшчэ не атрымалася. Чат непрацоўных ці адкуль 120? Так, пачакай. Не пужай мяне. Божухна, я падумаў, я зараз напужаўся, што гэта ўжо гледачоў зараз 120 і гэта ўжо вьювера ботинг. Што пасур'ёзней, чым фолаверы. Ну, стрик 120, так, і ўсё, я ўжо на гэта самае у напружанні. Другім разам не так паспяхова. Па сканчэнні ванітаў то яшчэ кількотнае ад слёз. Першы варыянт, на 4 зусім не дапамог. Другі варыянт, здаецца, я больш не хачу быць копам. Трэці варыянт, моўчкі сплюнуць. Давайте-ка галасаванне. Ну ботаў я зараз рэальна пабойваюся, не хапала мне, яшчэ. Я кажу, ось боты, ну, на прагляды, яны побольш жорсткая штука. Так, моўчкі сплюнуць. Дарэчы, я не ўпэўнены, але мне падаецца Speed and Say Nothing. Мне цікава, абсалютна не звязаная тэма, але я зараз зайду на сайтец, які дыялогі. Мне проста цікава, ці ёсць на гэта праверка, бо мне падаецца, гэта трэцяга варыянту дыялогу у папярэднім маім праходжанні ў мяне не было. Просто цікава. Можа быць, гэта за трываласці высокай. Таму што трываласць у нас, па-моему, зараз нешта з 11 параметраў, адзін з асноўных. Так, где там гэты сайтец круты? Літральна недавно команда откопала круты сайтец. Прям для дыялогаў. Так. Я вам, може, зараз і покажу зараз його. Прям покажу. Поділюся. Зараз сцену переключить. It's from... Де він? А чому він не адлюстровується? Диска Elysium Scribe, так. А чому? Ось він з'явився, все. Ось він. Хто буде крыўдзіць кіма, таго Twitch забаніць. Ну так, поосторожней. Атрымаў ачылку, но пажаць стрымера. Я трохі неспакойны. Нам патрэбна тэкст з гуні і моўчкі сплюнуць Speed and Say Nothing, так? І мы, па сутнасці, можам зайсці Speed and Say Nothing. Бачыце, вось она рэпліка. Яна ўжо адразу ў дыялогу, і мы можам ведаць, што да яе прыводзіць. Няма ў яе ніякіх праверак. У яе, каб яна з'явілась. Так што, можа, я проста забыўся пра яе існаванне. Адзінае, што тут не заўсёды зразумела, на якім узроўні знаходзіцца рэпліка. Дзе там яна? Ой, я яе ўжо згубіў. Трошки прагартаў. То бок, як бы крутая штука, толькі не заўсёды бачна, тыпу, прям яе галіна. Так. Speed and Say Nothing. Так. Можна неяк паказаць на графе, вось. Не, падаецца ніяк. Просто існуе. Ось яна, Endurance і розных галінах. Ну ладно. Добра, можна падглядзець на такім сайце ўсё поўнасцю, калі вам цікава абсалютна. Гэта ўсе дыялогі Disk Elysium.
нават мае вось як паказваў там напрыклад вось такі граф. Гэта граф гэтага дыалога. Вось увесь дыалог з гэтым самым з целам, вось ён ідзе, і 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 вось усё гэта рэплікі, якія патрэбна рэдагаваць. Я ўсё яшчэ працягваю яго калупацца, каб вось ён дыалог. Калі аддаліць, то ён выглядае вось так. Это ўсё рэплікі... выбачаюся, ёсць яшчэ другая галіна, і вось яшчэ і гэта, і вось яшчэ вось гэта, ўсё гэта, і гэта размова толькі з целам. Размова з целам сам па сабе па памерах як невялічкі, ну там тыпу фільм, субтытры для фільма невялічкага. Ну як не невялічкага, тыпу 1,5-гадзіннага, 2-гадзіннага фільма па субтытрах, але хутчэй за ўсё больш, таму што ў субтытрах часта бывае такое, што доўгія сказы разбіваюцца на 2-3 субтытры, а ў нас адзін радок гэта ўсё, што скажа персонаж, амаль усё. Ну вось, я зараз вам закіну на гэтую штуку. Просто калі вам цікава будзе на гэтым сайце лупацца вось. На сваім праходжанні якім лепшы хлопчык, а ў іншых можна паглядзець, што будзе. Зразумеў. Ну, там не перамагла опцыя пакрыўдзіць кіма. Нехта дыплём на пабудове дрэва рабіў. Ну, там, крацей, так. Я шчыра, у пэўны момант, дзесьці паўгады назад было прям жаданне зрабіць сабе, той сайт, якім мы карысталіся для падобнага жа рэчы, ён нам не падыходзіў, ён меў абмежаванні, і я хацеў нешта падобнае, як вось гэты зрабіць, ну, тупа для нас, то бок нейкая ўнутраная штука для таго, каб разбірацца, ну, там, некаторыя штукі шукаць, таму што візуальнага адлюстравання не хапала пэўнага. Больш зручнага, чым нашыя файлікі. Ну, яно не настолькі прям паляпшае жыццё, ну, яно паляпшае, калі хтосьці іншы зрабіў, але колькасць намаганняў проста нейкая шалёная для гэтага. Я говорю, вы не мало адпраўляць 2500. Я думаў такую штуку зрабіць, але вырашыў, што, сядзець і падтрымліваць такую штуку, гэта наверх яшчэ таго, што патрэбна рабіць, гэта прям занадта. Як моя мама, што будзеш на сняданак? Бульба або грэчку? Грэчку, не будзеш бульбу. Не, я ж гэта самае, калі было 50/50, тады я абіраў. Сплюнуць і сказаць нічога. Я гэта... Мочкі сплюнуць. Усё добра, афіцэру? Ты адчуваеш, як ён пахлопвае цябе па спіне? Моцна і рытмічна. Вам цяпер асабліва складана. Алкагольная абстыненцыя яшчэ больш пагаршае сітуацыю. Ды што з табой, сыне? Што, равець будзеш? Зараз гэта фізічны інструмент, гэта такі, ведаеце, шалёны трэнер, які такі, тыпу, які дадзёбваецца проста. Варыянты. Чаму я не магу стрымацца? Хіба я не ўсё сваё жыццё быў копам? Другой варыянт. Дай мне хвіліну, я дам рады. Паспрабуем яшчэ раз. Трэцяе. Сранае гаўно. Не хачу больш гэтым займацца, не хачу быць копам. Чацвёртым, мы можам заняцца чымсьці яшчэ. Мы можам заняцца чымсьці яшчэ. Мне здаецца, я хачу развязаць якую іншую справу. Пятае, давай без мяне, мне гэта не па сілах. Давайте-ка зараз галасаванне, таму што там таксама гэта можа прыводзіць да розных варыянтаў. Добра. За другі масава. Дай мне хвіліну, я дам рады, паспрабуем яшчэ раз. Прафесійны падыход. Ён прыбірае руку з твоёй спіны і глядзіць табе прама ў вочы. Вам трэба ўпарадкаваць гаўно ў галаве. Першы варыянт, нічога не казаць, толькі кіўнуць. Другі варыянт, пакруціць галавой не. Трэцяе, але я не хачу ўпарадковваць сваё гаўно. Чацвёрты варыянт, але маё гаўно ўжо ўпарадкавана. Давайце-ка. Пум. Гэта фраза, якая насамрэч такая спрэчная ў перакладзе, так? Але з гэтым нічога не паробіш асабліва. У арыгінале get your shit together. Ну, па тыпу, збярыся, мужик. Вось. Проста што нам патрэбна было і пра гаўно, і штосьці разам сабраць, бо ёсць як бы нюансік. Пасля гэтага з'яўляецца думка. Але маё гаўно ўжо ўпарадкавана. Не ўпарадкавана афіцэру. Чацвёрты варыянт не падышоў, давайте зноў. Трэба было запомніць, якія іншыя былі ў топе. Низ, дарэчы, каманда павінна была спрацаваць. Я не ведаю чаму.
Так, нічого не казати, тільки You кивнуть. should go talk to the locals. Ви здобули думку. Об'ємний упорядкувальник гауна. It's pretty bad right now. Треба розпитати тутейших, знайти інші заняток, покуль вітер не зміниться. Тут доволі древно. You've gained a thought. When this dialogue Аб'ёмны is перабіральнік лайна, гэта не тое. Там, там арыгіна... Ну, гэта яшчэ не перакладзены варыянт, я думаў, што ён уже ёсць у версіі. Думка называецца Volumetric Sheet Condenser, штось такое. Гэта па тыпу у нас аб'ёмны упарадкавальнік гаўна, нешта такое. І там даволі крутая фраза. Блин, мне падавалася, мы рапілі. Чаму і тады тут не напісана? Можа, назву думкі не змянілі. Блин, падавалася, і назву думкі таксама змянілі. Ну добра, можа яна ў наступнай версіі тады. Хаця, блин, мне падавалася, гэта яшчэ ў 0.3.0 пайшло. Чаму яно тут не паказваецца? Не ведаю, разбяромся. Ты атрымаў думку, калі гэты дыялог скончыцца, адчыні куфар роздуму і засвой яе дзеля адмысловых бонусаў і эфектаў. Give it half an hour. Дайце сабе паўгадзіны, упарадкуйце думкі, а потым верніцеся сюды і паспрабуйце зноў. Адвярнуцца, адысці. Не можам. Добра, дзе там аб'ём... Так... Вось оно, гаўно ў тваёй галаве не упарадкованае. Гэта недастойна паліцейскага і чалавечай істоты. Павінна быць наадварот. Ты павінен яго упарадкаваць. Упарадкована... Не, можа, упарадкавана? Не упарадкованая, ну, можа быць. Ты павінен яго упарадкаваць. Скарыстаць на невялікай... Скарыстаць на невялікай прасторы. Добра, гэта аўтаматычны пераклад. А чаму упарадкаваць? Скарыстаць на невялікай прасторы. Сціснуць на невялік... Блин, я быў упэўнены, што яно прям зроблена. Каб дасягнуць прыстойнага ўзроўню сціскання гаўна, сцісні ягадзіцы на каля 30 хвілін, падобна з абедзвюма паўкулямі мозгу. Размаўляць з людзьмі, можа, гэта табе неяк дапаможа. Паўкулі таксама... Блин, няўжо альбо пайшоў неяк крыва. Трэба потом паглядзець, што у нас штосьці звязанае з гэтым было шло. Альбо, можа, гэта было павярхова так хуткая рэдактура нейкіх самых такіх ключавых думак у гэтым. Добра, давайте засвойваць гэтую думку, бо нам патрэбна будзе з трупам неяк штосьці рабіць. Так. Цудоўна. Что ты нарабіў? Я цяпер сачу за словамі і перакладамі, а не за гульнёй. Прафдэфармацыя. Я згодны. Ну, тыпу, гэта зусім па-іншаму гуляецца дыскалізм пасля таго ўжо, як пэўную колькасць часу прасядзеў за перакладам. Ты такі сочыш, ты правяраеш пераклад, ты не можаш ужо проста гуляць. Ну, не атрымліваецца. Яно, можа быць, атрымліваецца, але зараз занадта шмат усяго навокал. Паветра напоўнена поўным бадзёрасцю чырыканнем ластавак. О, у нас ёсць скрыня. Вось гэта скрыня апрацаваная, дакладна я ведаю, вам скажу. Давайте со скрыни поразмаўляем. Паштовая скрыня. Памятая жоўтая паштовая скрынка вітае цябе сваім графіці і дзіркамі адкуль на пярэднім баку. Гэта і Віталій Ляхновіч рабіў, по-мойму, калі я не памыляюся. Так, у нас ёсць... Гэта я проста, можа, тэставаў тут. Першы варыянт — добрая паштовая скрыня, пагладзіць скрыню. Другі варыянт — пашла нахуй скрынка паштовая, пнуць яе. Трэці варыянт — адысці. Чат галасавання. Вітаю, Мега Пазерскі. Brother may have some tricks. Я не памятаю, по-моему, мы толькі 10 уже скарысталі гэтыя мляўты. Так, добра. Пашла нахуй скрынка паштовая. Пнуць яе. Ау! Калі ты б'еш скрынку, раздаецца глухі гук. Відаць, тайна зусім пустая. Цяпер баліць палец на назе. Парог болю. Той палец атрымаў пашкоджанне. Баліць. Круто. Лейтенант ухвальна ківае. Вы сапраўды паказалі гэтай паштовай скрынцы. Дзе месца? Першы варыянт — пацерці палец на назе. Сапраўды, думаеш, гэта было круто? Другі варыянт — нічога не казаць. Галасаванне. На самае важнае буду задаваць гэта. Мне падаецца, размова з гэтым сінім дзедам зрабіла мяне нацыкам. Тыпу з тым дзедам, які гэты... Ну, вось гэта тыя, які ў пітанку гуляюць, так? Не крыўдзіце скрынку. Ну, прыйшлі вы адразу ўсё крыўдзіць. Пайшло. Так. Пацерці палец на назе. Сапраўды, думаеш, гэта было круто? Не, хадземце. Добра.
Упс. Та-та-та-та-та. Так, я пакрыху рушу да Джойс. Джойс, большая частка дыялогу зроблена. Справа ў тым, што ўнутры Джойс знаходзіцца некалькі дыялогаў. Насамрэч, вы пра гэта не ведалі, але гульня мае такі прыкалдэс, што нейкія рэплікі ў дыялогу могуць весці да іншых дыялогу, пра які вы візуальна ніяк не адрозніваеце. Ён толькі ў файлах гульні з'яўляецца як асобны дыялог. Ось зараз паразмаўляем з Джойс, бо яна павінна была пайсці ў версію 0.3.0 яшчэ. Я спадзяюся, зараз не вызначыцца, што я нейкую... Не, пачакайце, скрынка ёсць, значыць, Джойс павінна быць абавязкова. А скрынка была 0.3.1. А, я ўжо з ёй размаўляў, блін. Халера. Вярнуліся, выдатна, яна робіць глыток са свайго срэбнага тэрмакубка. Чым я магу вам дапамагчы? Я думаў, што я не кранаў яшчэ размову з ёй. У мяне не хапае магчымасці запытаць пра... Не хапае сілы волі, каб запытаць яе наконт грошай. Я знайшла картку, якую взяў кофе. Віншую. На Banquet for Fools отправилася 2500. Дякую вялікі. Внутри Джойс, скрываем яе. Мне правда дэфармацыя з гэтай гульнёй, потому что, типу, яна па сутнасці як персонаж, яна мае дыялогі, яе уся гэтая галіна дыялогаў. Джойс яшчэ адна жэсць, типу, you're back, good. Давайте я вам покажу зараз на гэтым жа сайце. Джойс яшчэ горш, толькі там немагчыма нават пабачыць памераў гэтага ўсяго. Так, you're back. Good. Вось она, Джойс Месія. Так, і давайте-ка я вам покажу яе... Яе дрэва дыялога выглядае вось так. То бок, вось яе ёсць адсюль. Яны могуць паміж сабой спасылацца, просто сайт гэтага не паказвае, так? І вось на пачатак розныя пачаткі дыялогаў, розныя фразы, якія яна можа кідаць у розных сітуацыях. Вось адзін пачатак з таго, што ёсць, якія таксама могуць вяртацца самі на сябе. Вось яшчэ адзін магчымы пачатак, так? Вось яшчэ існуе пачатак. І каб вы разумелі, вось оно ёсць, так? І гэта вось наша каротенькая. Але асноўная галіна дыялогу, вось яна пайшла ўніз. Вось яна пайшла ўніз. Вось яна яшчэ ідзе. Вось яна яшчэ ідзе, частка за праверкамі, частка за рознымі штукамі, вось тут лінейная даволі, з разгалініваннямі невялічкамі, а яшчэ рэплікі, яшчэ рэплікі, і далей, і вось тут яшчэ цэлая гіганцкая колькасць рэплік, і вось тут, і вось яно скончылось, то бок яе дрэва выглядае вось так. Так, я там тыркнуў выпадковую рэпліку. Ось, яе трошки шэренька так на фоне паказваем. Можна паказваць... Чаго мне аддаліў так? А можна неяк... Блін, тут магчыма нельга. Ну вось, карацей, вось аддаліць максімальна, вось калі аддаліць максімальна, гэта ўсё маленечкія рэплікі. Я сумняваюся, што вам бачна хоць штосьці з-за гэтага. Але уявіце сабе аб'ём працы. І гэта толькі частка яе дыялогу. Яна раздзелена на некалькі дыялогаў. Так. Цікава, колькі адсоткаў гульні ты бачыш падчас праходжання? Па маіх прыкідках, вы, калі будзеце рабіць звычайнае праходжанне, калі вы будзеце рабіць праходжанне, у якім вы будзеце спрабаваць зрабіць усе квесты, якія бачыце, як звычайны гулец будзе, ну, тыпу, не як звычайны гулец, а той, якому падабаецца гульня, і вы спрабуеце зрабіць як мага больш, вы пабачыце 10-60-70%. Але я скажу, што 10-15% гульні гэта будзе насамрэч даволі паўтараючыся рэплікі, якія будуць залежаць ад сітуацыі выключна, так? То бок, калі я кажу не якасна, я кажу колькасна, так, пра колькасць выключна, вы бачыце 10-60-70%. 10-15% будзе ад вас, будзе па сутнасці ніякай новай ад вас інфармацыі, і 10, можа быць, 5-10% застанецца, ну там 15, па таму, як я матэматыку гэтую зрабіў, 10-5-10% будзе рэальна важных нейкіх штук. Але рэплікі ўсе
нават пачатак размовы з Джой залежыць ад альтэрнатыўных рэплік таго, ці вы пачалі з ёй размаўляць пры якім надвор'і вы гэта пачалі размаўляць, то бок яны розныя рэплікі пачатку дыялога, альбо падчас дыялогу там ён, ну напрыклад, вы стаіце ў цемры і там штосьці робіце, альбо вы стаіце на святлее штосьці робіце, альбо вы падстаіце пад дажджом і штосьці робіць, то бок там такія альтэрнатыўныя рэплікі на выпадак, калі ідзе дождж, снег, дзень, ноч, вось такія 4 асноўныя варыянты. Вось такія рэплікі, вы іх за праходжанне просто не сустрэнеце, таму што вы не будзеце паўтараць гэтую дзеянне. Это вось тое, што я кажу вам, тое, што вы 10-15% просто не пабачыце, таму што, ну, таму што яно залежыць ад дзіўных даволі параметраў. Вось. Але агулам 10-60-70, гэта калі вы прям вельмі уважліва і ўсё прям рабілі, вы пабачыце 60-70%. Глобальна вы самыя галоўныя біты гісторыі вы не можете прапусціць. То бок галоўны сюжэт вы не прапусціце, ён будзе на вас наганяць, скажем так. Вы чтобы гэта трошки як бы сумна ў гульні, таму што ў пэўны момант людзі шалеюць таго, што вау, ты рабі што хочаш і там ну просто ўсё, але гульня, але кагосьці гэта адпуджвае. Я адзін з тых людзей, каго гэта трошки адпуджвае, і я ведаю шмат людзей, каго таксама не натхняе. Насамрэч гульня канчатковая, усе мелкія квесты, якія вам падаюцца, што яны мелкія і неважныя, яны насамрэч усе важныя. Гэта прыкладае з пабудаванасці сюжэта, ну і ўвогуле таго, як ідуць размовы з персанажамі, што вы насамрэч шыза галоўнага героя, што ўсё з'яўляецца адной вялікай справай, карацей, дэтэктыўнай. Насамрэч гэта ўсё і ёсць адной вялікай дэтэктыўнай справай. Ёсць толькі маленькія там пара, ну некаторыя мелкія квесты, якія не маюць дачынення да справы агулам. Альбо, ну, карацей, вось прыкладна так. То бок усё, што вы робіце, гэта як бы важна, просто што гэта дае для вас як гульца дадатковую інфармацыю аб сусвеце, разуменне некаторых падзей, і ўсё гэта там паміж сабой пераклікаецца. Вось. Але каб прайсці асноўную галоўную сюжэтку, вам па сутнасці патрэбна ўсяго некалькі ключовых дзеянняў персанажаў і пачакаць, насамрэч. Вы заблакаваны трошки па часу, то бок да 3-го дня вы не можете пайсці на ўзбярэжжа, а без ўзбярэжжа вы там не можете выканаць яшчэ пэўныя дзеянні, ну гэтак далей. Тыя, хто ведаюць пра ўзбярэжжа, там карацей, і нават калі вы трохі пагулялі, масток, які вядзе на іншы бераг ракі, ён заблакаваны ў гэты пэўны момант, і каб туды трапіць, патрэбна просто дачакацца 3-го дня, напрыклад, такая блакіроўка. Вось. Такі вось адказ складаны. Так, у мяне яшчэ ёсць пара пытанняў пра рэчаіснасць. О, канцэптуалізацыя немагчымая, думка Жэмя Вью скончылася. Ёсць яшчэ Esprit de Corps. Вось гэта, дарэчы, вось далей, можа быць, мы пойдзем у размову, якая не перакладзена, і таму мы, можа быць, з яе выйдзем, пройдзем праверку і адразу выйдзем. Спытаць яе пра фундаментальныя рэчы. Давайте пара лекцый пра асновы рэчаіснасці. Яна відавочна здзіўлена. Гэта моя любімая частка дня. Смялей задавайце пытанні. Так, чым ёсць, выберыце нешта фундаментальнае. Не, дакладна, гэта зараз дыялог, які ў працоўцы. Гэта не гатовы яшчэ дыялог. Гэта момант, калі вы можете перайсці з Джойс у размову наконт таго, яна будзе тлумачыць вам пра сусвет, і гэта вельмі важная штука для паразумення, як бы для гульца увогуле таго, што адбываецца ў сусвеце, і нюансу яго. І вось гэты дыялог якраз зараз у апрацоўцы, ён нават ужо амаль вычытаны, і падаецца, я яго там таксама ўжо ў працэсе вычыткі, проста здаравенны, і часу такія дыялогі могуць займаць там тыпу, калі маленькі дыялог на 50 радкоў там вычытваецца за хвілін 10-15, то здаравенны дыялог са складанымі рэплікамі, ён можа, я адзін вычытваў там 6-7 гадзін. Тыпу 6-7 гадзін я нічога больш не рабіў, я нават не пераключаўся, я просто сядзеў, вычытваў. Вяртаўся, правяраў спасылкі, ці правільныя рэчы, вось такое. 6 гадзін, карацей, гэта займаўся. Злосна. У гэты дыялог мы зараз не пойдзем, ён усё роўна вам нічога не дасць, а галоўнаму персонажу толькі час губляць. Ну, тыпу. Так, труп мы не можам зараз аглядаць, тады паспрабуем да Еўрара, і зараз якраз такі дзесьці тут дыялог, які Рудзі будзе па дарозе. Можа быць, я да яго дабяруся. Карацей, Рудзі рабіў дыялог, дакладна памятаю, з плашчом, толькі я не ўпэўнены, што ён ёсць у гэтай версіі да канца. Таму што я памятаю, я яго чытаў. Бенефіс, так. Так.
Плашчык знаходзіцца, па сутнасці ёсць толькі два шляхі. Вось зараз гэта правая частка як бы тэрыторыі, і ёсць толькі два шляхі, як трапіць. Кліч мяне Маньяна. Штрейкбрейкер пытаецца мужчына з радасным позіркам, нахіляючы галаву на бок. Я не штрейкбрейкер, я паліцейскі. Толькі жартаваў, усмешка яшчэ больш праглыбляе маршчыны, які ўпрыгожваюць яго твара. Ніхто ніколі не бачыў паліцыянта, кожны раз слова штрейкбрейкер ён перакладае па стачкалом. Не, пачакайце-ка, мы, па-моему, выкарыстоўваем слово стачкалом. Ну добра, стачкалом, паліцыянта стачкалома. Видите сабе толькі, паліцейскія пачынаюць страйк, але з'яўляецца нейкі паліцейскі і з'яўляе, дайце нам працаваць за менш грошай. Посміхаецца, пасля чаго нешта разумее. Вось, што правяло сюды РГМ на дзікую поўнач? Вы тут каб узірнуць на канфлікт? Так, я перахаў Мартінес, каб расследаваць справу аб забойстве. Забойство, так? Гэта гучыць як шмат цяжкай працы. Я ніколі не ўзяўся б за расследаванне справы аб забойстве. Шчыра кажучы, варыянты адказу. Шчыра кажучы, гэта вельмі лёгка і прыемна. Другое, ты маеш рацыю, гэта амаль немагчыма. Я на 91% упэўнены, што не здолею вырашыць гэтую справу. Шэптам, я не маю аніякага паняцця, што рабіць. Чацвёрты, можа, хочаш дапамагчы мне і скажаш, што гэта зрабіў? Блін, я не туды іду. Я не туды іду, каб паспрабаваць. Блін, для плашча ў іншы бок. Я не туды папёрся. Гэта якраз такі адзін з варыянтаў, які правільны. Плашч ты зараз перакладаеш. Дакладней, я яго перакладаў, літаральна пераправяраю і дашлю на праверку. Зразумеў, то бок плашч яшчэ не гатовы. Добра, тады туды не ідзем. Людзі, скажы, нагадай, што яшчэ трэба. Я магу залезці, канешне, у меня заўсёды ёсць магчымасць такая. Пайшоў зараз праверяю, што Рудзі рабіў. Зачыненыя дыалогіі і назначаны Рудзі. Так, где у нас Рудзі. Руди. Так. 031 ушедшие наши. Это 079 диалог, а 079 это... так, это на іншым беразе, мы зараз туды трапіць не можам. Добра. Про тараканаў таксама гэта даволі позна, гэта 5-й дзень дзесьці, 4-5 дзень. Па-па-па-па-пам. Шишкі бабры вашолі, вось, там нешта было. І гэта, блін, таксама. Гэта ўсе далёкія, яны 4-5 дзень прыкладна ўсе. На жаль. Максімальна, які мы можам... Да што ж у меня горло так садіцца-то? Чат, дайце-ка я вадзічкі возьму. Просто абсолютно уляцеў голас.
Вітаю, Юджин, вітанки. Я карацей зараз собі нават гарбаты зраблю, а то голос нешта раптоўна абсалютна проста ўляцеў. Зараз ужо вадзічкі папіў. Вырашыць справу, раскрыць справу, развязаць справу. У залежнасці ад кантэкста, насамрэч. Ну, гэта залежыць выключна ад кантэкста. Але у нас, па сутнасці, выкарыстоўваецца, па-мойму, усе так, вырашыць справу, калі ідзе справа пра... Ну, калі гаворка ідзе пра паліцейскую справу, то развязаць мы ў асноўным займаемся. Па-мойму, так. Па-мойму, развязаць мы карыстаем. А я зараз нават у гласарак наш залезу, калі ён там ёсць. Таму што ёсць, па сутнасці, варыянт, які карыстаецца паўсюль, амаль. Так. Пу-пу-пум. Дыялогія вырашыць. У гэтым дыялогі гэты дыялог не апрацаваны. Тут можа быць што заўгодна. Яго меркаванне гэтага дыялога можна не браць у разлік увогуле. Гэта не апрацаваны дыялог. Там, па сутнасці, цудоўна, што ты палічыў, што гэта рассекчы справу. Ось, цудоўна, што ты палічыў, што гэта, тыпу, ну, як у дыялогі, таму што гэта значыць, што аўтаматычны пераклад можа падманваць і рабіць выгляд, што ён з'яўляецца як сапраўдным дыялогам, ну, апрацаваным дыялогам. Таму што гэта няблага. Ну, тыпу, проста ёсць дыялогі на аўтаматычнага перакладу, які проста немагчыма чытаць. Такая балючая хрень. То бок, вось гэта мелкая, тыпу, вырашыць, развязаць, господі, гэта, калі б гэта была праблемай, то я бы, можа быць, не займаўся бы апрацоўкай, тыпу, ручной. Таму што некім месцам прям жесть. Я реально пераключаюся на ангельскі, каб зразумець, што ад мяне жадаюць. Я прайшоў гульню з беларускім перакладам, калі ён яшчэ быў на версіі 10.02.4, 0.25, нешта такое. Так. Я хацеў... Что я хотел знайсці? Справа, так? Справа. Развязаць справу. Так, to solve a case, развязаць справу мы выкарыстоўваем. Альтэрнатыўны варыянт у нас адзначаны як раскрыць, але мы карыстаемся развязаннем справы. Ось. Ну, па гульні мы такую взяли тэрміналогію. Добра, варыянты. Шчыра кажучы, гэта вельмі лёгка і прыемна. Другі варыянт, ты маеш рацыю, зараз галасаванне будзе. Гэта амаль немагчыма. Я на 91% упэўнены, што не здолею вырашыць гэтую справу. Ну, вырашыць там, развязаць гэтую справу. Шаптана. Давайте не буду выправляць тады. Шаптана. Я не маю зялёнага паняцця, што рабіць. Насамрэч, шэптам, я не разумею ні халеры, што рабіць. Я не маю ніякага уяўлення, што мне рабіць. Так, можа, чацвёрты варыянт. Можа, хочаш дапамагчы мне і скажаш, што гэта зрабіў? Галасаванне. Я чамусьці нават не сумняваўся, што вы абярэце. Зялёнае паняцце. Ну, гэта выраз на польскай. То бок, гэта выраз, які ў нас адсутнічае, але не мам зялёнага паенця. Ну, па тыпу, зялёны, тыпу, як займеннік проста. Мы занадта прадказальныя, так. Я не маю ніякага уяўлення, што я раблю. Ён адказвае нам шэптам. Гэта нічога, я таксама не маю паняцця, што раблю. Нават не ведаю, які ў нас сёння дзень тыдня. Задумваецца і праз хвіліну аб'яўляе. Не кажы мне, дзякуючы гэтаму гэты дзень лепшы. Добра, мы на адной хвалі з Маньянай. Маньяна Шаптана. Ну... Бачыце, дарэчы, N вось гэта трошкі адрозніваецца дастатня. Гэта таму, што я не запакаваў канкрэтна гэтую літару, таму што думаў, што яна нам не спатрэбіцца, таму што яна толькі гішпанская, так? Ну, іспанская літара, якая мы-то замянілі іспанскую мову, і тут мне, карацей, гульня такая. У нас ёсць персанаж, які мае іспанскую літару ў імені, і мы яго і пакінем ось так канкрэтна. Яго будуць, па сутнасці, ну, кліч мяне Маньяна яго, так і будуць клікаць, так? Проста што, ну, і у звычайнай размове дзе-небудзь будзе проста Маньяна узгадвацца. Так. Другой варыянт. Так. Мне трэба даведацца, ну, першы ўжо размаўлялі, мне трэба даведацца, што знаходзіцца за гэтай брамай. Даследую наваколле. Так. Трэцяе. Часова не хапае грошай. Мог бы ты мне трохі даць. Чацвёртае. Пра што наогул ідзе гэты... Пра што ўвогуле... Чаму тут увогуле адбываецца страйк? Пятое. Приемно было поразмаўляць, я уже повинен ісці. Давайте-ка голосовалку.
Маньяна найлепшае слово. Вырашым гэта маньяна. Ачмурэнна. Это па сутнасці стыль жыцця іспанскі, можна сказаць. Это адкладванне спраў на потым. 50 на 50. Пра што наогул, што тут увогуле пра страйк і сысці? Давайте пра страйк пытаем. Ну, ведаеш, сур'ёзная справа, усміхаецца. Наш начальнік, напэўна, з задавальненнем раскажа табе пра гэта, але табе трэба да яго пра гэта. Так, а чаму яно так? Але табе трэба яго табе патрэбна будзе яго спытаць. Рыторыка. Неудача. У тебе такое адчуванне, што ён да нечага дакапаецца. Блин, вось кабзда. У тебе такое адчуванне, што ён да нечага дакапаецца, але ты занадта пахмельны альбо дурны, каб зараз яго зразумець. Насамрэч ён кажа, адчуваецца так, быццам бы ён табе штосьці падказвае, але ты, ну вось далей уже правильно, ты, у тебе занадта моцнае пахмелле, альбо ты занадта дурны, каб зараз яго зразумець. Добра, на выхад тады ідём. О, Мірагаловы, калі што яшчэ не гатовы. Блин, хацелася б, конечно, з Мірагаловым паразмаўляць з перакладам, але там я яшчэ яго не дарабіў. Ён усё яшчэ на мяне вісіць. Памятаеце, мы паўгады назад яго рабілі? Вось, карацей, я з таго моманту нават не дабраўся да яго, зусім іншыя справы. У перакладзе Мірагаловы Ачмурэнна. Персанаж, хто не ведае, вельмі весёлы. Оп. Грошыкі. Зноў жа, не націскаем лішняга. Лішняе дасць нам досвід, але... Яшчэ грошыкі. Опа. Блин, там кнопачка закрыць не ўлазіць. Блин, трэба яшчэ з тэкстуркамі клупацца. І з тэкстам. Помнік вершніка. Старажытная статуя стаіць пасярод вулічнай выспы, павярнутая да мора. Выглядае так, быццам яна была наноў сабрана кавалак за кавалкам. Яе ўтрымліваюць шматлікія вяроўкі і падпоры. Хто гэта? На срэбнай шыльдзе, прыкрепленай да пастамента, ёсць надпіс: «Я, Філіп III, дарэмна службовы, божухна. Скондры». Ну, крацей, там марнатраўца. Найвялікшы з каралёў філіпскай дынастыі Равашоліў, сын Філіпа II Пяшчотнага, бацька Філіпа IV Вар'ята. Энцыклапедыя. Што гэты кароль зрабіў? Правал. Што ты зрабіў, ты не маеш ніякае ўяўлення, што ты рабіў тыдзень таму. Адкуль ты ведаеш, што гэты чалавек рабіў некалькі стагоддзяў таму? Мы, карацей, я кажу, мы ў рэжыме хардкора, мы зараз все праверкі, яны ўсе складаней, прям усе значна складаней. Адзінае, што квесты даюць трошкі больш досведу. Высока над табою трыумфальнай позе застыў абыякавы да тваіх праблем з памяццю кароль. Ну вось і паразмаўлялі з ім. Затой дыалогі некаторыя прям скарачаюцца. Ну, давай, там можна залезці, я ведаю. Так, да Эурара, як бы мне трапіць? Да Эурара, глядзіце, каб трапіць да Эурара... Пачакайце-ка, я ж трывалы, каб здае. Можа быць, наваляю зараз гэтаму самому Мірагаловому. Я зараз іншы варыянт праходжання скарыстаю. Давайте да Мірагаловага. Адзінае, блин, ён якраз такі той персонаж, які зламаны трошкі ў беларускім варыянце, таму што там шмат спасыла, ён вельмі дзіўна размаўляе. Так, і я ўсё яшчэ сваю гарбатку не забраў, зараз я гарбатку забяру. Тут, карацей, стаіць Мірагаловы, паслухаем яго, першую рэпліку. Гэта... Блин, як я рабіў яго? Гэтае цела выдае твою дэгенератыўнасць, нешта такое. Это тело здраджвае... Ну, блин, betrays your degeneracy. Па сутнасці, паказвае, занадта прям льецца з яго дэгенератыўнасць. Вось што ён спрабуе сказаць. Так, Мірагалова, яго цела відавочна выдае яго дэградацыю. Пагаджаецца жанчына побач з волатам. Нічога не казаць, спачатку ацаніць яго сілу. Няўжо ты любуешься маёй морфофізіялогіяй? Там ось таму ён капец, і аўтаматычны пераклад просто ламаецца нахрен на Мірагаловым. Паспрабуем праз яго прайсці і праз сілу, таму што
У мяне ёсць блин, трэба было захавацца, конечно. Трэба спрабаваць, таму што мне даволі высокая яна. Калі што чат, я вас паспытаю. Мне не, у мяне трываласць такая сабе, блин, у мяне электрахімія высокая, наркаман, блин, атрымаўся нейкі. У сваім наступным праходжанні я жадаю залезці на гэтага коня. Можна. На коня можна залезці у гэтым самым. Нават патрэбна ў ланцужку квестаў пэўным. У гульні два вялікіх ланцужка квеста. Гэта я не думаю, што гэта вялікі спойлер, так, просто напрамак тыпу куды тыркаць. Першы гэта па сутнасці забойства само, ну вось гэты чэл на дрэве, вось гэта. І другі ланцужок квестаў гэта касцёл на іншым баку берага ракі, вось яго. І адзін варыянтаў развіцця падзеі з гэтым касцёлам гэта якраз такі залезть на коня. Са скокам там, дзе плаш не атрымаецца, не атрымаецца, таму што каб туды трапіць, мне патрэбна прайсці у гэтую хаціну гэтага, ну, хібару гэтую, як халупу, вось, халупу куна, а я не магу, таму што мне канцэптуалізацыі не хапае, каб зразумець, што за стосам Этерніта знаходзіцца яго вось гэтая хаціна. Вось, ну хіба, як яна, халупа. Халупа, не памятаю, як мы перакладаем. І, карацей, прямо за ёй знаходзіцца. Для гэтага патрэбна туды прайсці, вылезці праз яе, забрацца наверх, і толькі тады можна трапіць у гэты самы скакуну да плашча. Вось. Таму наш варыянт зараз толькі мерагаловы, канцэптуалізацыя мне не хапае, і хутчэй за ўсё ніколі не хопіць. Акрамя варыянта, што вы мне чат разгоніце канцэптуалізацыю, калі я туды падайду. Вось, але зараз мы ўжо ідзем праз мерагаловага. Зараз і момант, я літаральна забяру сваю гарбату, таму што нешта горла прям, не горла, а прям нешта голас зрываецца сёння.
Так. Зараз гарбаткі папіваем, трохі лепей становіцца. Карацей, план такі. Мы паспрабуем прабіцца праз мерагаловага. Калі не атрымаецца, мы пойдзем да Найт-Сіті. Так, правильно, я вось... Ён самы, Найт-Сіті. Там ёсць цікавая штука з Найт-Сіті увогуле. Там ёсць спасылачка на Pillars of Eternity. І яе хацелася б захаваць, але падаецца, што ніколі мы не захаваем Pillars of Eternity за спасылачку. Найт-Сіті мы можам заўсёды пакінуць Найт-Сіті і сказаць, што гэта просто Найт-Сіті. А вось пасылку на Pillars of Eternity хутчэй за ўсё згубіцца за спецыфікі. Я потым, калі пойдзем, мы хутчэй за ўсё, неважна, мы адкрыем дзверы ці не адкрыем, я паспрабую вам, мы ўсё роўна тут пойдзем, патлумачу. Так, я паузу нешта не зняў. Пад скурай напінаецца яго мышца, цягліца, дазваляе табе прыгледзецца. Магчыма, жахліва стаяць у цені вышэйшага дасягнення расы. Захавай спакой, бэйбі. Ты не ў небяспецы, бо не прадстаўляеш для мяне пагрозы. Надзьмуць грудзі, не кажучы нічога далей. Другі варыянт. Што ты маеш на ўвазе? Кажучы, што маё цело выдае маю дэгенерацыю. Трэці варыянт. Маё цело не выдае маёй дэгенерацыі. Чацвёртае. Маё цело не мае значэння. Я з паліцыяй павінен трапіць у порт. Пятае. Мы не маем часу, каб цяпер у цябе ўцягвацца. Каб цяпер у гэта ўцягвацца. Вітаю, паладзін. Галасавалка. Нейкі новы функцыянал на канале, залежыць ад таго, пра што ты кажаш. Маё цело не мае значэння, я з паліцыяй павінен трапіць у порт. Кнопкі злева гэта выключна пашырэнне для гэтага самага, для Disco Elysium, каб вы маглі сачыць, што ў мяне ў задачах зараз ёсць, што ў мяне зараз па здольнасцях, і вось гэта ўсё. Менавіта гэтая неасцярожнасць дазволіла Аль-Гулу захапіць над табой уладу. Яго твар скрывіўся да гіды, як быццам ён адчуў смурод здохлага... Што? Шурука? Пацука, божухна. А цябе нясе яго смурод. Невідочны меч Аль-Гулы тырчыць з тваёй гартані. Ты яго не бачыш, але іншыя бачаць. Жанчыны ў маім... Божухна. Так. Жанчынам у маім атачэнні становіцца млосна ад яго. Тысячу перасягнули, Twitch новыя функцыі адкрыў. Чат. Забаняць мяне, блин, з вами. Дажартуемся мы. Хотя, я думаю, чаты яны не читать не будут, они мне просто забанить и все. Личбочка скокнула и все, и убан нахрен. Новый функционал на канале. Ты не сказал про кнопки слева, про новый функционал. Я не упэўнены быў, про что гаворка. Может быть, ты не про кнопки гэта казаў. Дарэчы, што, чаму у меня неяк? Я быццам бы галасаванне... галасаванне у нас просто мае настолькі шмат запасу злева. Просто оно выглядае, быццам бы оно прям прилеплено... Ну, прям у цэнтру дзесьці вісіць галасаванне, але нормально. Просто у нас гулень з такімі доўгімі назвамі зараз няма. Так. Першае, хвіліначку, Аль-Гул. Другой варыянт, панюхаць сваё дыханне. Кем спарудуюся настолькі дрэнна. Трэцяе, ты маеш рацыю, я алкаголік, і я павінен зайсці ў порт. Чацвёртае, я не маю праблем з Аль-Гулем, п'ю толькі часамі на выходных. Пятае, дастаткова, мне патрэбна, каб ты адкрыў мне ўваход у порт. Галасавалка. Зараз вы мяне завядзеце куды-небудзь, хрен ведае куды, і ні халера я не праб'юся праз яго. Так. Панюхаць сваё дыханне. Кім сапраўдуюся настолькі дрэнна? І абралася. Яно дакладна недобрае. Ты адчуваеш, быццам пацук запоўз у твой страўнік, напіўся і патануў там.
Упс. Один піксель скралі ў нуліка ў галасавалцы. Вось і гэта я, дарэчы, не разумею з гэтым пікселем, так? Гэта нейкая лухта, ну, якую я не разумею. Я не ведаю, чаму яно так. Але, па сутнасці, ну, проста няма нагоды, чаму бы яно так себе паводзіла. Абсалютна няма. Можна, конечно, пашукаць які-небудзь паддинг, каб там быў. Ну так, ніякага паддинга тут няма, ну, каб отступ зрабіць. Просто яно, па сутнасці, гэта тэкст звычайны, які прыткнуты да правага боку, так? І потым наверх яшчэ даданы гэта самае, ну, аутлайн, як бы. І аутлайн, хутчэй за ўсё, залазіць трохі ў бок, і таму гэта 1 піксель абразаецца. Вось. Таму што, тыпу, памер тэкста не ўлазіць, але калі, ну, тэкст размяшчаецца, ён не ўлічвае памер яшчэ вось гэта знешняй абводкі ценю. Таму ён такі. Таму ён і нармальна яму. Слухайце, я магу зрабіць нечаканую штуку, так? Не магу я яе... Alignment right? Во, я магу вось так зрабіць чат. Не чакалі? Опанькі. Шо магу? Глядзіце, шо магу. І тут зараз. Опанькі. Не. Нешта... тытул нешта так не робіць. Блін. Ну, нехай так будзе. Да блін, да шо? Чаго я... чаго гэты надпіс так не робіць? Ну ладно. Дзіўна. Ну, ён зараз, тыпу, далева. Не ведаю, карацей. Усе гульні на пятнічны стрым чамусьці нармальна не зрабіў. Ну вось калі далева прыляпляецца, ён нармальны, адэкватны. Вось. Ну окей. Адзінае, што, ну, можна вось так, каб вас не апружваць. Вось так вось зраблю. Што мне яно самому выбіваецца. Хаця не, яно тады дзіўна неяк выглядае. Не, усё. Паламаў, але трошкі, так. Зараз момант, зараз вернуся. Блин, я не ведаю, що мне так забиває мне горло. Так, вярнуўся, трохі прамыў сабе вочы, можа, трохі дапаможа з гэтым. Таму што ўжо запіваць штосьці гарбату не дапамагае. Так, добра, хвілінку, Альгуль. Трэці варыянт. Ты маеш рацыю, алкаголік, і я павінен зайсці ў порт. Чацвёрты, я не маю праблем з Альгулем, п'ю толькі часам на выходных. Пяты, дастаткова, мне патрэбна, каб ты адкрыў мне ўваход у порт. Галасаванне. Кроплі для вачэй падаецца, не памятаю, ёсць ці не. Справа не ў кроплі для вачэй, мне я прамыць для таго, каб у канальцы трапіла вады, мне сушыць. Я позна лёг, я позна пісаў тэкст па польскай сваёй па занятках. Вось, і позна скончыў, у выніку не вельмі выспаўся. Ну, як бы выспаўся нармальна, плюс-мінус, але вачам адпачыць недастаткова. То бок, ну, як бы... В галаве нормально, а вось вачам не нормально, столькі мало, ну, малавата спаць. Вось, і можа быць за гэтага і не адпачыў у выніку нармальна. Дастаткова, мне патрэбна, каб ты адкрыў мне ўваход у порт. No, you don't.
Не, табе не патрэбна. Табе трэба яшчэ выпіць за гэта. Акцыдэнтальская гаплагрупа Б4 больш не будзе узяваць, так, не будзе даваць тут загады. Уплывы расы, так, хэм сэндвич рейс. Блин. Уплыў ружова-прасюковай расы тут не працуе. Першы варыянт. Я міліцыянт. І каб вы разумелі, тут абсалютна тыпу лухта, калі гаворка ідзе да аўтаматычнага спаў. Я спаў. Не, нармальна. Я паспаў 10... колькі? 6 гадзін. Ось, для мяне гэта вельмі мала. Мне патрэбна прыкладна 9 гадзін сну, але як бы моманту, калі я мог зрабіць польскую сваю, у мяне не было іншага, таму адзіны варыянт было пайсці карацей, ну, рабіць. Я ўжо тлумачыў гэтую праблему, тыпу, з часам у мяне, што калі мне кажуць, тыпу, любую рэч, ну, гэта ж усяго 20 хвілін, гэта ўсяго 30 хвілін, у мяне такіх спраў просто мільён, і, тыпу, усё, што я раблю дадаткова, яно, атрымліваецца, забірае час у майго сна, і яно, ну, сна альбо адпачынку. І у выніку я альбо не адпачываю, ну, што і той адпачынак. Альбо не адпачываю, альбо не сплю. А некаторыя штукі ўсё роўна патрэбна рабіць. І таму любая штука, якая проста наверх хоць трошкі чагось дадае, ўжо напружвае. Вось. І польскую гэту рабіць якраз таки у мяне не было часу, мне там тэкст патрэбна было напісаць. Вось. І адзін варыянт быў рабіць уначы. Ну, просто, типу, адзіны варыянт, што я мог з гэтым зрабіць. Альбо не рабіць штосьці іншае, хаця ўсё падаецца важнае. Там патрэбна 12 гадзін сну ў дзень. Ну, бачыш, які яшчэ я нервовы кот? Так, я міліцыянт, і чакаю, што ты падпарадкуешся, і гэта неадкладна, зрабіць крок у яго бок. Другі варыянт. Усе гэтыя расавыя пытанні тут не маюць значэння. Прашу толькі, каб ты дапамог мне выканаць маю працу. Да галасавання. Идем на конфликт? Идем на конфликт. Давайте, чат. Я спадзяюся, вы мне ж нагаласуеце, потом мне зробіце пераразмеркаванне здольнасцяў. Просто там будзе такая штука, карацей. Гэта запытаць у чата, каб вы мне раскідалі мае здольнасці на бліжэйшую там хвіліну прыкладна. Ось. На мяне кот глядзіць, падаецца, не разумее, што я тут раблю ў дзень. Такі в сэнсе. Ідзе назад. Трэморы і цікі, пазнакі позняй стадыі нейрадэгенерацыйнага захворвання. Як нізка ўпала акцыдэнтальная гаплагрупа. Перарываецца, а калі пачынае гаварыць зноў, у ягоным голасе чуваць меланхолію. Вы былі калісьці шляхетнай і моцнай расай. Вы далі свету еўгеніку, электраэнергію і магутныя вайсковыя машыны, як ракеты і аэрастатычныя лятаючыя машыны. Вы здзейснілі прарыў у галінах металургіі, тэорыі расы і дзяржаўнасці. Вы дамінавалі над ніжэйшымі культурамі, як перакрывалася... Так. Божухна. Вы дамінавалі над ніжэйшымі культурамі, такімі як з дэфармаванымі хімейцамі. Хімейцы, так. І ахопленымі нетлумачальнай абсесіяй зямлёю койко. Зямлякі. Не, землякі, гэта земнякі, гэта, блин, гэта бульба просто. Абсесіяй невытлумачальнай абсесіяй бульбай койко, гэта народ. Але спыніліся на шляху да генетычных высот, вяршынь. Вас здамініраваў сум і дрэнная поп-культура. Вас заменяць. Праўда, бэйба? Так, каханы, вядома, без пытанняў. Адразу за ім, амаль на адлегласці рукі, бачыш кнопку. Гэта, напэўна, тая, якая адкрывае ўход у порт. Так. Першае, не, мне трэба толькі, каб ты сунуўся прыкладна на 20 сантиметраў назад. Другі варыянт, адштурхнуць яго ў бок. Трэці варыянт, ты меў рацыю наконт усяго. Цяпер мне толькі трэба, каб ты пусціў мяне ў порт. Чацвёртае, гэта бессэнсоўная дыскусія. Давайте, чат. Зараз нас адпінае проста, так? У лыч.
Добра. Мне трэба толькі, каб ты сунуўся прыкладна па 20 сантиметров назад. Маё заданне трымаць п'яных дэгенератаў удалі ад порта. Не спрацавала. Тыя ж самыя варыянты. Ашторнуць яго ў бок, пагадзіцца з ім і сысці. Ау. Згодны, кажа ён і не варушыцца. Ты павінен пакінуць сцэну гісторыі з гонарам, запрашаючы іныя расы на вялікую сусветную вайну. Отправьте свои войски на Семенийские выспы и на Буги-стрит, и мы развалим вас у пыл. Раструшчым вас у пыл. Калі вас больше не будзе, пабудуем вашу памяць музей. Уздоўж сценаў будуць бутэлькі з-пад альгулу вашага любімага напою. Унутры размесцім оды гомасексуалізму, якія вы называеце мастацтвам, і вашыя мікрацэфалічныя чарапы. Мы помрем, мы хутчэй ўсё помрем. Не, ладно, у нас есть лячылкі, яшчэ можна будзе прасунуцца. Это твой шанец. Ён размаўляе. Так. Істокен. Удар яму нечакана. Нападзі нечакана. Так, варыянты. Ты служыш профсоюзу, так? Ці яго члены не белыя, першае. Другое, што азначаюць твае татуіроўкі? Трэцяе, канцэптуалізацыя, пагадзіся за яго прасунутай тэорыяй расы. І чацвёртая, легендарная праверка накаутаваць яго. Зараз я запытаю, я не памятаю, як гэта працуе, але я запытаю вас даць мне фізічнага інструменту мне разагнаць. Мне патрэбна накаутировать яго. Зараз нейкім чынам там падаецца мае здольнасці, вы можете ўсё кінуць мне ў фізік, што фізічная моц, і такім чынам я магу неяк гэта пераадолець, але ну, скажем так, можа не атрымацца. Што мне атрымалася? Не, то засталося тое ж самае. Яно там можа занадта хутка просто працуе. Я не так часта гэтым карыстаўся, і кулдаун даволі доўгі. Чаму так хутка, вы бачыце чат, я не магу змяняць таймер на гэтым. Я толькі адняць паспеў. Яно працуе 3 хвіліны кулдауна на гэтай штуцы. Я вельмі рэдка ёй карыстаўся, і ну вось яна такая. Можем пачакаць, конечно, 3 хвіліны, а я пакуль... давайте пакуль 3 хвіліны ідзе, я вам распавяду. З іншага боку, гэта адзін з варыянтаў прахода увогуле ў порт. Другі варыянт прахода гэта праз Найт-Сіці. Найт-Сіці гэта, па сутнасці, ну, хаціна, у якой, ну, халупа, у якой жыве Куна. Вось, ён называе яе Найт-Сіці, і там ёсць яшчэ адна спасылка на іншую гульню. Ну, то бок, акрамя Найт-Сіці, там ёсць яшчэ спасылка на Pillars of Eternity, так? Давайте я зараз буду пісаць гэта ў чат. Там ёсць Piles of Eternite. Piles of Eternite, Eternit, Pile гэта стос, просто альбо куча, альбо штосьці ў гэтым стылі, ну, то бок, любыя сінонімы можете падабраць. І гэта я, па сутнасці, зараз я з вами разважаю. У нас гэта зараз актыўная размова на гэтае ёсць, і хутчэй за ўсё мы як каманда ўжо вызначыліся, як мы будзем гэтым рабіць. Але я прапаную вам таксама яшчэ трошкі паўдзельнічаць, можа у вас просто Pile. Ну, Pile of Eternite. Pile of Eternite. Вітаю, Вулчара, вітанечкі. Так. Piles... Не, Pile гэта стос. Ну, типу... Пілон гэта брама, ну, типу... Пілар гэта слуп, так, стоўп, альбо пілон, які... Пілон увогуле... Мы зараз, блин, я адказваючы на гэтае пытанне, зараз заблытаюся думку. Куча Этерніту. Па сутнасці так, Pile of Eternite гэта куча Этерніту. І там ёсць... Гэта за ім хаваецца праход да хаціны Куна. Я просто жадаю вам трошки накідаць ідэй. Можа быць, вы яшчэ чаго-небудзь падкінеце цікавага. Вось. І гэта спасылка, па сутнасці, на Pillars of Eternity. Так, і вось яно, Pile of Eternite і Pillars of Eternity, так, вось яна спасылка. Этерніт гэта матэрыял, я зараз не вельмі буду ўдавацца ў дэталі, ён павінен застацца этернітам, так, таму што ён, па сутнасці, ну, па-першае, спасылку захоўвае, па-другое, гэта шыфер, так-то, гэта шыфер. Проста што ў гэтым сусвеце шыфер не адкрывалі, яны назвалі яго этернітам.
Вось, магчыма, гэта спецыяльна, каб зрабіць спасылку, ўсё зроблена. Таму я называецца этэрнітам, таму яго мы пакідаем. Але вось як назваць файл, што раўно па сутнасці куча, як называць так, каб у ідэале захавалася бы спасылка. Вось, можете накідаць ваших варыянтаў у чат, можа быць, штосьці з гэтага дасць нам яшчэ нейкі варыянт. У нас ужо ёсць свой варыянт, я называць яго не буду спецыяльна, таму што мы, ну, скажем так, мы, падаецца, вырашылі, просто мне цікава меркаванне яшчэ, акрамя не звязанае з нашай камандай, можа быць, яшчэ што-небудзь вам у галаву прыйдзе, я буду вельмі ўдзячны, можа быць, гэта нават і будзе крутая ідэя, якую мы і захаваем. Трэба паказаць, як гэта выглядае. Хацелася б так, але я зараз у дыалогу з Мірагаловым, і зараз, калі нам не мы яго накаутуем, а ён нас, то будзе ўсё дрэнна. Чат, падрыхтуйцеся, калі ласка, накідаць мне фізічных пунктаў, інакш мне улыч дадуць. Я на хардкоры, тут будзе складана. Падрыхтаваліся фізічныя, інакш кулдаун на 3. Фізік мне патрэбна. Скідывайце пункты ўсё ў фізік. Прям ўсё. Паляцелі. 15 секунд усяго ёсць на гэта. Так. І там літаральна прям вы вельмі абмежаваны ў часе будзеце. На жаль, я гэты таймер не магу змяняць, он ніяк не кантралюецца. Опанькі, у меня есть 30 секунд. Есть 42% шанец. Поехали. Нокаутируем. Вы поглядите. Это складаная проверка нават на нормальной складанности. Інстинкт просто ўзяў вверх. Магутны удар просто ў яго, прямо ў яго горла. Ух, расток. Расток? У яго горла. Не, пачакай, у горла у cartilage. Я вось не памятаю. Ты пакляўся, што адчуваеш, як яго мяккае нёба трэснула. Мужчына хістаецца, прагна ўдыхае паветра. Час вакол нібы спыніўся, гукі порта ўдалечыні сціхлі. Ты толькі чуеш ціхае буркатанне, калі на вуснах мужчын з'яўляецца струмень крыві. Божухна. Я не памятаю, каб я... слухайце, я яго па-іншаму вырубаў. Я яго па-іншаму вырубаў. Там ён нейкую вертуху тыпу рабіў, а зараз нейкая жорсткая хрень. Божухна, паўзмрок жорсткі. Ён раскрыўся. Давай, навальвай. Правы хук. Уверх і зрабі гэта інтымна. Няхай боль абдыме яго. Першае, зараз. Што я павінен зрабіць? Другое, ухапі яго правай, ухапі яго, краці, удар яго правым хукам. І трэці варыянт, зрабіць крок назад і потым вертуху з падскокам. Чат, ваши варыянты. Чаму вертуха? Ось у вертуху я памятаю, дарэчы, я, па-моему, рабіў у нейкім праходжанні. Так, як лявон, так, лявонаўская вертуха, карацей. Пайшлі, крок назад і потым вертуха з над падскокам. Вось і ўсё, Мірагаловы, ўсё весь дыалог з Мірагаловым. Там доўгі дыалог з ім даволі. Мужчына падае з глухім грухатам, як пашкоджаная лялька сцягліцы сухажылля. На імгненне ён спрабуе трымаць галаву ў паветры, выглядаючыся ў цябе замглённымі і поўнымі безмежнага здзіўлення вачыма. Злева ад цябе ты бачыш кнопку. Дыско інферна. Націснуць кнопку. Першы варыянт. Другі варыянт. Вітаем у рывашолю. Трэці варыянт. Вось пачатак канца. Я вяду кавалерыю з альвінымі галовамі. Гэта, па сутнасці, рэпліка апакаліптычнага копа. Чацвёрты варыянт. Дымуляка. Вы бачыце аўтаматычны пераклад. Чаму ніхто не апладуе? Так, чат, чаму ніхто не апладуе? Дзе апладысменты? Дзе апладысменты? Так, чацвёрты варыянт. Мне вельмі шкада, я не хацеў гэтага рабіць, націснуць кнопку. Пяты варыянт, просто націснуць кнопку. Давайте варыянт, наша коронная фраза. Чаму дзеўкі не кідаюцца на нас? Я думаю, яны самі ў шоку. Дыска дымуляка, я так разумею, дыска інферна пераможа. Вітаем у рывашоль. Окей.
Блін, тут 50 на 50. Ну, коли 50 на 50, то я возьму диска Демуляка, диска Інферно. You slam your Коли ти б'єш кулаком по кнопці, машина кончатково падає, а голова опускається у бок. his head rolling to the side. Looks like you're Здається, що тепер ти новий міроголовий. No one is the new Ніхто не з'являється новим міроголовим. Ідемо отсюль. Перше, чим ён у стані, каже лейтенант, і хутка накіроўваецца до дверей. as you turn Так. a bright light Калі ты адварочваешся, заўважаеш яркае святло, што прымушае цябе прыжмурыць вочы. Круто. Першы варыянт. Другі варыянт. Адкуль яно? Адкуль яно? Трэці варыянт. Адкінуць думку. Мы нешта заўважылі. Дзяўчынам спадабалася карацей наша выкрутаса. Так, адкуль гэта... Ёсць амаль. Угу. Адкуль яно? distant sun Заходзячага ў далечыні сонца, святла, сцэнічнага святла, успышкі фотоапарата, уласна кажучы, ніадкуль. officers do. Это просто тое, што робяць службоўцы суперзорак, прыжмурваюцца ад святла. Службоўцы суперзорак, божухна. Суперстар Лоу Офісерс, гэта тое, што робяць копы суперзоркі, прыплюшваюцца ад святла і вырашаюць расследаванне. Так, і вырашаюць справы у нас. І развязваюць справы. Увогуле, калі я чую адным сказе словы коп і суперзорка, гэта гучыць крыху дзіўна, першы варыянт. Другі варыянт, так, гэта менавіта я старанна будаваў апошнім часам сваю суперзорнасць. Давайте другі варыянт, я нават пытаць не буду. Так, гэта дакладна. Ты коп з вялікім чэлесам. Дик Малін, Салам Рокі Бхай. Што? Badass on the edge disco cop. Салам Рокі Бхай, так яно ёсць. Here we go. Camera. Крутые выбухны дыскакоп. Час окунуцца ў абсурдны свет фантазіі. Паехалі. Святло, камера, мотор. Першы варыянт. Другі варыянт. Пачакай, у якім яшчэ абсурдным свеце фантазій? Трэці варыянт. Не, ідзі нахрен. Завяршыць думку. Ну-ка. Галасаванне. Мы зараз да Этерніта потупаем. Так. Угу. Пачакай, у якім яшчэ абсурдным свеце фантазіі. Блін, ён нам так падыгрывае. Там тут святло, камера, мотор. Во, 50 на 50. Давайте, мотор. With a sudden flash, Свет вакол раптам успыхвае і замірае, а ты разам з ім. Вось і легендарны монахромны матыў. Матыў? iconic monocle Цёмны сілуэт на растравай аранжавай фоне свету. against the І яно restless пачалося. It's on. In an iconic monochrome solution. Solution гэта, па сутнасці, не матыў, а монахромны solution гэта можа быць у сэнсе, што пра плёнку гаворка. Такое таксама можа быць. Solution можна шмат дзе прыкладаць слова. Так, у нас 3 пункты навыка. Дарэчы, у нас была боксёрка, якую можна было бы апрануць, каб сабе фізічны інструмент яшчэ падвесці, але ладно. Нібы суперзорка. Часовы бонус за засвойванне, мінус 2 логікі, ўсё яшчэ малаверагодна. Я прапусціў. Не прапусціў. Хутка у нас скончваецца галасаванне, 10 хвілін засталося. У нас зараз будзе абірацца гульня на заўтра. Гульня ў топ-1 будзе абраная. Так у нас працуюць пятнічныя стрымы. Гульня на першым месцы праз 10 хвілін, а 12 па почце. І будзе гульнёй, якую мы будзем гуляць у пятніцу. На гэтым у нас будзе скончвацца наш марафон. Далей мы пераходзім да звычайнага нашага раскладу. Мы у пятніцу круцім рулетку на чацвер, каб паглядзець, во што мы будзем гуляць у чацвер. І ў чацвер ужо на гэтым стрыме па рулетцы мы будзем глядзець, вось як сёння будзем глядзець, во што мы будзем гуляць у пятніцу праз топ-1. То бок у нас два механізма, як вызначаецца лідар. У адным выпадку гэта каму пашчасціць, у другім выпадку гэта гарантаваная перамога таму, хто ў самым версе. Так, добранька. Не тое, каб тут інтрыга. Ну так, интриги у нас не то, как есть. У нас на первом месте довольно далеко Divinity Original Sin 2 з 61 тисячою пунктів. На другом месте Knights of the Old Republic з Sith Lord з 52 тисячами. На третьем месте 44 тисячи Overlord другие. На пятом месте 44 тысячи это Цивилизация 5. И на пятом месте Project Zomboid 42 тысячи. Ось наш расклад. І
Кожны раз, калі мы будзем круціць рулетку, альбо у нас будзе вызначацца лідар, вось як зараз топ-1, то мы яшчэ будзем і выкідваць гульні, якія у нас, за які у нас не галасавалі больш чым за 4 месяцы, пачынаючы з тых, на якім менш за ўсё пунктаў. Так што, па сутнасці, зараз у нас наступны кандыдат на вылет гэта My Friendly Neighborhood, якая мае 6630 пунктаў, якія размяркуюцца паміж людзьмі, якія за яе галасавалі. Но у нас зараз гэта твіт-чат адзначана, гэта значыць, што гэта выжа ўвесь твіт-чат да таго моманту, як быў палепшаны бот. Я не ведаў, хто за што галасаваў, таму гэта размяркуецца паміж іншымі гульнямі, за якія даўно галасавалі. Вусы, лапы, хвост, нос, зразумеў, так, ага, окей, 42, і, ну, на 42 можна было бы штось дадаць, так. Але гэта великодка не там. Я не буду зараз дадаваць мелкія дадатковыя великодкі, каб вас не блытаць. Калі вы знойдзеце великодку, вы будзеце ведаць пра гэта. Вось. Нормально. Кнопку націснулі, гэта ляжыць, захавацца. Дарэчы, калі не ведалі, абсолютна неважная штука, зараз у галоўнае меню схаджу, просто хацеў вам паказаць. Во, у рэжыме хардкора так працуе, менюшка галоўная трошки мяняецца. Дакладна мне панакідаюць карацей гэтых самых заблокаваных, але музычка пайшла. І яшчэ, калі переключаеш хардкорны рэжым, дзе ён там? Я зараз, хоп, выключыць. Хоп, музычка засталася, і оп, переключылася, так? Царква там ёсць на фоне, так? І зараз мы берем, і зноў... І вось зараз хардкор, і паехалі. Добренько, працягваем наше праходжанне хардкорнае. Так, скрыня ёсць, да якой так-то просто не дабрацца. Гэта адчыніць дзверы, але я, можа быць, у іх зайду, блин, я не ведаю, дарэчы. Я захаваюся яшчэ раз, ось прям зараз захаваюся, але я, блин, павінен бы мець магчымасць. Ладно, зараз мы пойдзем да стоса Этэрніту, я там ідэі не бачу ў чаце, я зараз... блин, я не магу выйсці. Так, добра, што я захаваўся. Вось тут. Пасля таго, як я вырубіў яго, мы зараз не пойдзем у той пакой, таму што, па сутнасці, нас гульня залочыць, будзе патрабаваць, каб мы дайшлі да Эўрара, Клэра і з ім паразмаўлялі. Але я зараз спецыяльна пабягу да стосу Этэрніту, на які мне канцэптуалізацыі не хапіла. Праблема, ведаеш, у чым гэтай... я прымаю як варыянт, так? Яшчэ складанасць у гэтым тое, што усе, каго я ведаю, не называю гульню слупы вечнасці, разумееш? Стаўпы, слупы, неважна. Ніхто не... усе, каго я ведаю, хто ведаюць пра гэту гульню, яны называюць яе Pillars of Eternity. Вось, і таму, можа, каб гэтая спасылка працавала, яна павінна быць, блин, да ангельская. Стопка Этэрніту, вось яна карацей. Вось гэта Этэрніт, гэта шыфер, па сутнасці, проста. Этэрнітавая канструкцыя, непрыкметны запас матэрыял для будаўніцтва дахаў. Не шыфер, ён Этэрніт па-ангельску. Але тут ён вырашыў, што шыфер трэба перакладаць. Ён-то і ёсць шыфер, проста не шыфер. Ён пілы. Не. Вы бачыце, як гэта выглядае. Давайте я паспытаю вас даць мне... як ён называецца, не рухаюсь, моторика, моторикс будзе. Калі ласка, накідайце мне прям шмат, падрыхтуйцеся, там 3 хвіліны кулдауна будзе. Дарэчы, до конца галасавання 3 хвіліны таксама.
Вось, у вас есть 15 секунд. Шиферу. Не, шифер давайте не, мы Eternit покидаем. Ну, типу, нам потрібна шифер. Не, боже, нам потрібна інтерніт, як слово. То бок, по сутності, нам нешта падобнае, як Pillar. Так, ёсць, накидали? Трохі. Не, яно не разблокавала мне здольнасць. Я магу сам сабе дапамагчы яшчэ крыху. А што для гэтага патрэбна? An inconspicuous Адчуванне зрок. Адчуванне, добра. Узровень укінуў. І вось зараз у мяне ёсць ну, пэўныя шансы на гэта. an Вось, inconspicuous чаму я гляджу на гэты будаўнічы матэрыял для дахаў? Оп, because не it атрымалася. was orderly. З таго, што я зараз захаваўся, я зараз яшчэ адзін буду закідваць пакуль узроўні. Уважлівасць. Я ж яшчэ, можа быць, нешта сабе апрануць магу, можа быць, падыходзячае. Хаця ў мяне тут не так, каб шмат рэчаў, так. Хуткасць рэакцыі, не, у мяне хутчэй за ўсё ніякай вопраткі няма падыходзячай. Мне неяк пачынае скакаць акенца стрыма спаўзаць. Куды спаўзаць? Ось, і карацей, атрымліваецца, калі паддон шиферу. Не, гэта ж поўнасцю... Вітаю, Борис Геннадьевич. Вітаю. Hello, everyone. Так. Якби... Eternit едзе. Карацей, зноў жа. Зараз я патлумачу праблему. Pillars of Eternity гульня, так? Ангельскі тут Pile of Eternite. Так? А нам патрэбна зрабіць Pillars of Eternity раўная штосьці. Зараз я напишу гэта ў чаце. Штосьці. Да, блин, переключение. На Knights of the Old Republic отправляется 10 тысяч. 10 тысяч. Это не вучебная тревога. На Divinity отправляется 2500. Пошла бойка. Пошла бойка. И яшчэ 1000. И на спор 1000. Добра, я пакуль адкладу гэта сваё паведамленне, таму што оно згубіцца ў закідыванні пунктаў, таму што рэальна зараз мне падаецца прям бойка пойдзе на ўсе пункты, якія ёсць. Застаецца менш за хвіліну. Некі мужик з жоўтым пакетам і качаргой адразу бачыце, што коп, ну, прафесійны. На Don't Start Together 1000, 2000 на Don't Start Together. Вітаю, містер Сінкер. Вітаночки. Так, амаль канец галасавання. На Death Stranding 2 яшчэ 1000, дзякую вялікі. Апошнія секунды пайшлі. І на Half-Life Diffusion яшчэ 1000. Дзякую вялікі. Оп, канец галасавання. Абраная гульня. Усё. У нас абралося там адразу шмат паведамленняў у чат. Глядзіце, што адбылося. Пераможца у нас Divinity Original Sin 2. Заўтра у яе і гуляем. Дарэчы, можа быць, варта гэтае галасаванне, ну, тыпу, выкідванне са спісу, і рулетку трэба трошкі, можа, рассунуць у часе, хаця бы на 5 хвілінак, альбо хаця бы на хвіліну. Каб бы не настолькі накидывала ў чат, непрыемна просто выглядае. Вось, бо на пераможцу одно паведамленне, на вылет ажно 2 і здаравенных. Вылетела у нас My Friendly Neighborhood 6600 на ёй было, і яна размеркавалася, за яе не галасавалі, апошні раз за яе галасавалі больш за 465 дзён таму, я вам скажу, гэта дакладна больш, чым гэта, і размеркавалася гэта па іншых гульнях. Так, на Bannerlord яшчэ 1000, на Chained Echoes яшчэ 1000. Дзякую вялікі, дзякую вялікі. Галасаванне скончылася. Не, ну няхай закідваюць, няхай закідваюць. Глядзіце, я зараз закінуў у чатку абмеркаванне, вось гэта. На Legend of Grimrock 2500, чат не спыняецца. Такія, тут твоя 100 Eternitу, твоя гэта лухта нейкая, абсалютна.
Так, Pillars of Eternity зараз адправлю. Вось так гэта. Глядзіце, Pillars of Eternity гэта назва гульні, так? І нам патрэбна штосьці Этэрнітаў. Так, ну, прыкладна вось такая ідэя. То бок, як бы, каб было, ну, гукавое падабенства, таму што Pile of Eternite і Pillars of Eternity гэта прям не перабіць, таму што, ну, просто гэта максімальна блізкая, просто што наколькі мы можам захаваць гэту спасылку, настолькі хацела сябе яе захаваць. Яна такая мелкая, але мы спрабуем рабіць такімі штукамі, што можам. Ну вось. Піраміда. Піраміда, ну, можа быць, але вельмі знацяжка. Яна ж проста не як піраміда выглядае, вось. Вось тут праблема, так? Вы бачыце, вось гэта літаральна, яна проста накідана тут яго. Дарэчы, давайте паспрабуем прайсці праверку яшчэ. Бо за панелямі з Этэрніту схаваныя дзверы, адсюль такое... Таму яны такія настолькі упарадкаваныя. Адсунуць панелі ў бок. О, калі ласка, там маленькія некрупметныя дзверы. Опанькі, бачыце, падае. Вось яна, бах. І гэта проста літаральна, тыпу, прям роўны пласт такі. Так. А гэта што? Хлеў для інструмента? Хлеў, ага, дзякую вялікі. Як гэта? Не лаўка, божухна. Сарай з інструментамі? Паглядзім. Вось гэты кусок панелі, гэта ёсць пайл. Так, стваральнікі, па сутнасці, яны зрабілі ўсё, што магчыма, каб спасылачку зрабіць. Ну, тыпу, яны таксама працягнулі за вушы. Там куча, не-не-не, вось гэтая вось штука, вось, тыпу, візуальна, вось яна і ёсць. Але, як вы бачыце, стваральнікі самі працягнулі за вушы гэта. Паля? Што гэта за слова? Я не ведаю такога слова. Пайшоў у словнічак. І... Паля. Дервяно брус забіты ў грунт для опору ў збудаваннях. Спілы Этэрніту. Спіл. Ну, спіл, дарэчы, няблага. Але прыцягнута таксама, як яно, у прынцыпе, і ў арыгінале. Ведаеце што, проста чалавек, які не ўдзельнічаў у гэтай размове, так, ён будзе такі, тыпу, што, адкуль гэта ўзялося, што за самапрыдумванне такое. А мы тут намаганні, мы тут, тыпу, сядзім прям, пацеем, каб прыдумаць нейкую прям спасылачку, а чалавек потым прыйдзе, такія спецыялісты, такі, ну, як бы, што за херня, там, прыдумалі сабе слова нейкае, прям, абсалютна не ў тэму. Хаця і ў ангельскай, тыпу, яно не ў тэму, яны спецыяльна, каб зрабіць сабе гэты, літаральна спасылку і ўсё. Але яно ніяк купа, просто падобнае па гучанні. Так, літаральна стваральнікі прыцягнулі за вушы, каб проста зрабіць спасылку, таму што мы зараз прыбралі Pile of Eternite, то бок Pillars of Eternity, каб зайсці ў Night City. Спасылка на кіберпанк. Вы разумееце, тыпу, ну, разумееце логіку, як бы, стваральніка ў гульні, так? Куды яны ідуць з гэтым. Усё, што звязана з Куна, ну, Куна мае такія спасылкі, пласт Этэрніту. Добра. Блин, я зараз казаў, пра які варыянт мы абралі, а я забыў ўсё ж, што мы абралі. Каб я таксама... Так. Дзе яно было у нас? Размова гэтая была. Так. Пу-пу-пу-пум. Окей. Там ідзе галасаванне. А я прагаласаваў? Я, по-моему, прагаласаваў. Так, яшчэ у нас галасаванне гэтага засталося 21 гадзіна, каб вы разумелі, у нашай каманды. Мы яшчэ да канца не вызначыліся. Піларс перакладаецца як пілерс. Не. Яно слупы. Стаўпы, слупы. Слуп, колона, опора, обелиск. Ну, перекладно у той, это самое, вариант.
пілон, у прынцыпе, як бы таксама плюс-мінус. Просто пілон гэта добры пераклад слова пілар. Але калі мы кажам пра вось гэтую штуку, тое, што мы бачым з этэрніта, яно прям таксама плітка этэрніту. Ага. У вас, напэўна, плітка? Я не скажу спецыяльна, каб вы не прыцягваліся да пэўнага варыянту. Просто каб вы... Я не жадаю, каб вы подтвердили наше меркаванне альбо не. Я жадаю, тыпу, трэцяе меркаванне. Ну, то бок, каб ваше меркаванне было незалежна ад нашага меркавання. І такім чынам мы можам да чагосьці цікавага прыйсці. Плітка інтэрнету, пліта этэрніту. Угу. Я так разумею, трэба неяк наблізіцца да транскрыпцыі слова pillars. Так, ну, у ідэале, то бок, па сутнасці, нам патрэбна слова, якое бы апісала тое, што зараз адвалілася, так, і якое будзе сугучна з pillars. Вось. Таму што, я кажу, праблема яшчэ, калі б у нас быў афіцыйны пераклад на беларускую мову гульні Pillars of Eternity, чаго не існуе, і нават хто бы пра што не казаў, так, але я абсалютна з усімі, з кім там з фанатамі размаўляў Pillars of Eternity, яны кажуць Pillars of Eternity. Вось, просто не спрабуючы нават перакладаць ні на якую мову, просто пакідаюцца ў арыгінале, і ў арыгінале яно добра гучыць, яно добра, ну, такая рытмічная назва. Вось. І вось тут-то як бы і нюанс, то бок мы па сутнасці робім сугучнае як бы слово, шукаем, якое будзе адпавядаць якраз таки англійскаму варыянту. Вось, якраз таки да Pillars. І каб яно было вось апісвала тое, што мы бачым, таму што спасылка спасылкай, але калі гулец не разумее, што нахрен адбываецца і чаму яно так называецца, гэта горш. Ну, тыпу, лепей згубіць спасылку, чым згубіць гульца. Ну, тыпу, у сэнсе таго, што не разумееш, аб чым гаворка. Вось, хаця нават у ангельскай трошки там у ангельскай амаль усе, з кім я размаўляў на англійскай, хто гуляў, для іх было для ўсіх незразумела, чаму гэта з'яўляецца pile, таму што pile гэта куча, ну тыпу гэта pile, хаця ў прынцыпе з нацягам можна сказаць, гэта вельмі з нацягам. Ну ўсё, значыць, спыняйце пераклад дыска Элізіума і пачынайце перакладаць слупочкі вечнасці. Ну, ты, канешне, гэта... Вось з слупамі... Ведаеш, карацей, па такой логіцы нам яшчэ патрэбна спыніцца з перакладам. Я рассказываў, у аднаго з персонажаў ёсць цытаты з Дэманамікона, нейка што... Дэманалогіі, выбачаюся, не Дэманамікон. Прыдумаў увогуле назву зараз. Гэта сама з дэманалогіі Карла нейкага там у Брытаніі, там яшчэ некалькі гэтых дэманалогій было зроблена, розных варыянтах ад розных каралей. І карацей, вось цытаты з той дэманалогіі, мы ну, на яе ёсць дыялог. І па сутнасці нам патрэбна тую дэманалогію там 14 стагоддзя перакласці, каб нам прамыя цытаты адтуль браць усяго-то. Так, не ведаю, ці гэта па-беларуску спіл этэрніту. Ну, там варыянт быў, хтосьці падкідываў такі, так. Вулчар, ты записываешь, так? Спілаванне. Спіл, так, спіл этэрніту, так, было. Вулчар, записывай просто на гэта самае. Просто на усялякі, можа быць. Я думаю, што мы ўсё роўна, ну, як бы паглядзім, як вырашыцца, як унутры каманды, паглядзім да чаго, просто меркаванне яшчэ дадатковых людзей можа быць паўплывае. Ось, піларама этэрніту. Пачка таксама такое, так. Але добра, не, тут, разумееце, гэта сутнасць мазгавы штурм, так, тут няма правільнага варыянту, то бок, што бы мы не рабілі, мы зробім няправільна, чат. Ну, тыпу, хутчэй, няма сэнсу спрабаваць набліжацца да нейкай там бясконцага ідэалу. Трэба зрабіць так, каб яно выканала, па-першае, было зразумела ў кантэксце гульні, што гэта такое і чаму мы з ім узаемадзейнічаем, так мы, то бок, каб для гульца было зразумела, што адбываецца. Вось, спасылачка апцыянальная, але вельмі хацелася, ну, адна з тых спасылачак, якую хацелася б захаваць. Разумовая дзейнасць развівае чалавека. Вось хтосьці цяпер спец у дэманалогіі. Ну, раптоўна.
зусім нечаканыя результаты. Пераклад дыскалізіум сам па сабе тыпу цікавы, таму што абсолютна нечаканыя веды могуць быць патрэбныя, ну абсолютно нечаканыя. Там веды алкаголі, напрыклад, хаця, ў прынцыпе, калі задумацца, гэта важна для гульні, тыпу, разбірацца ў як перакладаць розныя тыпы алкаголю і што, як па тыпу робіцца вось такія рэчы. Прыходзіцца вельмі дзіўныя рэчы гуляць час часу. Ось, у мяне з гэтым з мірагаловым, якога я тут усё неяк, я рэальна яго ўжо паўгады не кранаў, з ім там увогуле вельмі цікавае. Мне што такое краніометрыя, ну гэта вымярэнне чэрапаў, як тыпу расавыя тэорыі, якія існуюць у нашым сусвеце, тыпу вось гэта ўсё там з 30-х 40-х прыходзіцца калупаць такія хрэні, якія абсалютна тыпу ніколі ў сваім жыцці бы не палез бы шукаць. А потом можна зрабіць адваротную апытанку, як думаеце, на што гэтая спасылка. Так, у ідэале, конечно, так, было бы праверыць, тыпу, ці зразумець. Калі шчыра, я гуляў на ангельскай, і я не зразумеў гэтую спасылку. Я не зразумеў, чаму Pile of Eternite. Night City я спасылку зразумеў, але я тады здзівіўся, такі не халеры яны, тыпу, тады гульня, по-моему, яшчэ кіберпанк, яны выходзілі дзесьці паралельна плюс-мінус, але такі, чаму бы яны не маглі зрабіць спасылку на кіберпанк, калі пра які ўсе і так ведаюць. Вось прыкладна такое у мяне было здзіўленне там у той момант, калі я праходзіў яе, ну, даўно. Так яна ў 20-м годзе выйшла, і я думаю, што яны літаральна адзін у той жа год выйшлі, по-моему, яны кіберпанк і дыскалізіум. Куча асбеста цэменту. Дзякуй, вялікі паладзін. Гэта дакладна дапаможа. Добранька, вось такая штука. Ідзем унутр. Тут, дарэчы, мы і да плашчыка можам дабрацца, але плашчык зараз яшчэ не гатовы, і ён нават яшчэ не ў наступнай версіі. Ну, тыпу, ён яшчэ пакуль не гатовы. Вось. І яшчэ, зноў жа, я зараз асцярожна, я не таркаю ні на што лішняе, на зелёненькія кружэлкі гэтыя ўсе на кропачкі, таму што я спрабую сабе вывучыць думку адну, вось гэтую 15-е індаплемя, каб атрымаць сабе бонус на гэтыя 4 гадзіны будзе, таму што ўсё гэта будзе, яно зараз ужо я атрымаў сабе з таго, што хардкор, праходжанне прапланаванае трохі, ну зараз мы з вамі трошкі яго пашалелі тут. Вось. Я атрымаў сабе думку джамавю і 15-е індаплемя. Гэта значыць, што калі націскаю на кожную сферу вось гэтую, я атрымліваю сабе дадаткова пункты досведу і дадаткова яшчэ і грошы. Буду атрымліваць грошы. Таму я пакуль іх пакідаю на потым. Плойма таксама ме. Ну так, яно далёка. Вось, дарэчы, гэты плашчык. Але да яго, каб дабрацца, вось сюды патрэбна... Божухна, колькі ўсяго. Это што у нас? Паштоўка, Гран Курон. Так. Носафед. Горошки раскіданыя тут. Па сутнасці, каб вы разумелі, мы зараз над гэтымі дзвярыма, у якія мы маглі прайсці, так? То бок мы проста абышлі праз верх, і гэта альтэрнатыўны шлях у порт. У порт, па сутнасці, можна трапіць толькі два шляхі ёсць. Праз вось гэты плашч, это які наш плашч, спойлер. Паліцейскі плашч. Здаецца, што нехта пакінуў тут на парэнчах. На поручнях сваю брезентавую паліто. Калі вецер рухае, божухна. Як час ад часу балюча гэта чытаць. Калі вецер рухае плашч, на яго спіне выразна бачны белы прастакутнік. О, сын сукі, гэта паліцейскі Mother, you son of a gun, it's a cop cloak. Літаральна учора абмеркаванне гэтага было, по-моему, так? О, твоё, так, твой дыялог, але гэта яшчэ да апрацавання. Дарэчы, що там Son of a Gun вызначыліся. Я быў заняты, я там почку сваю рабіў і не ўдзельнічаў у размове. Так. Але сачыў краем вока. Што у вас там? Па-па-па-па-пам. Блін. Не памятаю. Вось, не. Так, гэта трупер. Son of a Gun, Мачин сын. Ёлкі-палкі варыянты. Добра, я не буду лезці ў гэта. Блін, я хацелася б яго, конечно, ўжо апрацаваным бы пабачыць.
На наступны раз дакладна яго пакідаць не будзем, зараз яго будзем развязваць. Son of a Gun, гэта ж паліцейскі плашч. Так, хутчэй за ўсё гэта твой. Урэшце-рэшт на ім ёсць пазнакі РГМ, а ты маеш звычку бяздумна абыходзіцца са службовым абсталяваннем, адзначае правяраючы вышыню, на якой вы знаходзіцеся. Відаць, вы маглі бы туды саскочыць, а здаецца, у старыя часы вы трэніраваліся ў лёгкай атлетыцы. Першы варыянт азірнуцца, другі варыянт, што мы тут наогул робім. Трэці варыянт, сапраўды думаеш, што гэта маё паліто, паспрабаваць саскочыць? Чацвёрты варыянт, ідзі скокнуць па сваё, ідзі за сваім паліто, пераскоч так, пераскокні праз край. Матчын сын, зразумеў, добра, будзем матчын сын. Так, варыянты, чат, ваши варыянты, што мы робім? Можа не зараз. Добра. Калі што, варыянты заўсёды у нас ёсць абысці. Так, у нас уже ёсць адкрыты там шлях унізе 50 на 50. Варыянт дзейнічаць. Правда, думаю, што гэта маё паліто, паспрабаваць саскочыць. Паліто? Так, думаю, што ён належыць табе. Вам, кім у нас, па ідэі, з павагай павінен ставіцца. А што датычыцца таго, ці павінны вы яго забраць, ён глядзіць на галоўны тратуар, які знаходзіцца ніжэй. Это не выглядае асабліва бяспечна. Самае большае 2 метры. Незалежна ад таго, што вы вырашыце, я пайду з вами. Адразу скокаў без фізпадрыхтоўкі. Там можна агледзецца і тыпу там пра лікі зрабіць вось гэта ўсё. Плашча выглядае як мяшок, які лапоча, неважна, на ветры і поўныя рознай дробязі. Хто ведае, што хаваецца ў яго кішэнях? Цяжкая. Там 3% просто праверка. Яшчэ варыянты давайте, чат. Што робім? Мне падаецца, просто глядзіце, зноў жа, я гуляю на хардкоры і 3% верагоднасць. Складанасць. Saver Fire у нас яшчэ і 0. Я магу перапрануцца? Я зараз і перапрануцца не магу. Мне патрэбна адысці, каб перапрануцца. Блін, чат, я закрыў галасавалку. Нельга так рабіць. Я зараз перагаласую, але я на ўсялякі, калі вы выбераце гэты варыянт, я падрыхтуюся. Мне што-небудзь ёсць? Saver Fire -2. Без штаноў лепей. Гэта канкрэтна лепей рабіць без штаноў. І без зялёных чаравікоў. У меня больше вопыт. Вось так. Мы падрыхтаваныя. Білд на скокі з гэтага сама з поручняў. Во, верагоднасць 3% на 8 падвысілася. Цудоўна, у нас поўны білд. Калі што, я гатовы. Так, галасуем. Што робім? Вось цяпер дакладна коп. Я падрыхтаваўся, так. На усялякі. Рознае можа адбыцца ў копаўскай справе. Так, я бачу вы чат. Ожидаеце, каб ён скакаў. Добра, 8% верагоднасці. Я вас паспытаю, накіньце мне яшчэ, я не жадаю там расцюхацца. Калі жадаеце, можете не ставіць. Гэта штука працуе абсолютна хаатычна. Вы можете як накідаць мне пунктаў, так і не накідаць. Што паспееце, то паспееце накідаць. Ось, ну там, типу, неяк вылічвае галасаваннем, типу, што ў мяне будзе, як будуць выглядаць мае верагоднасці. Неяк не змянілася. Ладно, полетели. Глядите. Краду. Мау. Не, высока. Не выглядае гэта небяспечна. Лейтенант, напэўна, вар'ят, што гэта прапаноўваў. Гэта ж сапраўдная смерць. Галакружэнне амаль што выклікае тваё падзенне. Крытычны стан маральнага духу, так. Апошняя штуку. Інтэлекту дадаў. Ты ж мог памерці, сіла воля кажа. Чортова... Так. Чортова душа, што? Добра. Чортова душа, гаўно, я тебе подводжу, не такая была дамова. Эй, што здарылася? Шчыры пытаецца, шчыры незапакойна пытаецца. Нічога са мной, Кім, я просто зараз не змагу. Разумею. Мы заўсёды можам вярнуцца сюды, калі табе стане лягчэй. Урэшце рэшт, гэта толькі плашч. Давайте азірнемся яшчэ. Вецер тут на гары агрэсіўны, ну, версія, на даху увогуле. Лейтенант глядзіць на велізарны кран, які ўзвышаецца ў далечыні над пляцоўкай з кантэйнерамі.
Пасля гэтага ён зноў паварочваецца ў кірунку сумнага кавалка матэрыялу, які трапечы на ветры. Ну, не разбакавана. Што мы тут наогул робім? Мы вельмі блізка да ўзлому утраплення ў прамысловы порт. Напэўна, там мы знойдзем нейкую інфармацыю. Мне здавалася, што менавіта таму мы тут. Магчыма, што мы проста, альбо мы, магчыма, проста даследуем наваколле. Аглядаецца ён навокал, а вецер трасуць яго валасы. Вось вам прафесійны пераклад. Добра, зноў назад абутак это ўсе апранаем. І, з інтэлектам, магчыма, мы бы нават і не вырашылі бы нічога за там рабіць. Так, да Урара зноў жа можам трапіць праз дзверы тыя. Так. Уи. Пабегалі, паспрабуем трапіць да Эўрара. Эўрар таксама, на жаль, не гатовы, але, блін, мы ўзялі ў пэўны момант, як каманда, калі нас яшчэ чацвёра было, па сутнасці, у нас у кожнага чалавека было па гіганцкаму дыялогу, і гэта, па сутнасці, стапарнула ўвесь пераклад, таму што гэта гіганцкія дыялогі, якія ты не можаш проста ўзяць і там пачытаць за адзін вечар. Тебе патрэбна прям дзень і там абраць дзень у тыдні, каб прачытаць нармальна, альбо сядзець некалькі дзён запар, каб ты не забываўся кантэкста з папярэдняга дня. Карціна хлера працы, прям сопротивление ветру будзе валасы болей. Дарэчы, прачытаў, але не пракаментаваў. О, я магу зайсці. Амаль да ўрады, там, дзякуючы сопротивлению ветру, якраз таки я далей не прайшоў, мне падаецца. Так, гэта нічога не кранаем тут пакуль. Что тут можно паўзаемадзейнічаць? Вось нейкая хрень. Часопіс для Фуме. Так. Дзень. Ну, типу, добра, калі дзень, добра. Не, я кажу, калі пра адну частку. Хаця не халера, я вычытваў ні дзень, ні халера, ні дзень. Там у лепшым выпадку дзень. Хаця Вулшара супер адказная чат, каб вы ведалі, як яна працуе, яна прям усе спасылкі ўсё адкапае, прям абсалютна. Там жесть просто, я вельмі шчаслівы, што Вулшара ёсць у нас у камандзе. Мне спатрэбілася 4 поўныя дні, каб палову толькі вычытаць. Божухна. Я просто, у мяне вока замыльваецца, шчыра. Я чытаю, калі чытаю больш за 3 гадзіны, то я разумею, што я ўжо ледзь уважліва чытаю. Ну, я спрабую, але намагаюся, але мне складана. Я там перапынкі раблю, ну, каб разумець. Вось. Чацік, ведаеце што, зараз можна будзе патэлефанаваць па тэлефону, вось гэта гадзіннік з тэлефонам. Там можа быць атрымацца дыялог, а можа не. Я бы зараз зрабіў невялічкі перапынак, я бы паснедаў, і пасля мы працягнем, добра? Ось, у спортлато, там не памятаю, насамрэч. Нейкія званкі дакладна можна рабіць у гульні, і я памятаю адзін на іншым беразе ракі званкі там рабіць, але тут ужо не ўпэўнены. А мне наадварот падаецца, што я душу. Ты знаходзіш такія штукі, якія ніхто бы нахрен не знайшоў. Я пра стос інтэрнету нават не здагадаўся бы, што гэта спасылка. Я бы просто прапусціў. Добренька, зараз невялічкі перапынак, літаральна 5 хвілінак, 5-6 хвілінак мне тут, у мяне ўсё перада мной ляжыць, я ўсё просто за гэта не прымаюся. І я яшчэ рэкламны блок кароткі пастаўлю, каб ад нас Twitch адчапіўся са сваімі прыроламі і працягнем.
Ну все. Хардкор. Не хапае трохі вось гэтаму трэку, які ў галоўным меню. Товарищ подполковник, это просто соль. Гэта сам не хапае у галоўным меню. Гэта тэма, яна мае развіццё, то бок яна зараз зацыкленая на самым, скажем так, слабым сваім моманце. І не хапае ёй развіцця, вось гэтага прям, калі яна прям лупашыць пачынае по-крутому. Вельмі гэтага момента не хапае, вось зараз ну, слухаю і такі, блин, я так ожидаю, каб яна пайшла ў наступны як бы свой цикл. Вось, таму што яна то паўтараецца шмат у чым, але падобная.
Я зараз вам закину на вас посылочку. Песня называется Ecstatic Vibrations. Ecstatic Vibrations. Totally Transcendent. Ось так ось називається. Я зараз вам закину на ютубі, просто кому цікаво, щоб вам було на що орієнтуватися. Можете послухати. Ну і назву особно кину. Я думаю, вы можете знайти. Вот там, коли что. Коли не ждайте по посилці, зараз переходить. Добренько. Зараз протягуємо далі. Ну що, телефонуємо. Already familiar. Ти тягнешся до слухавки. Тебе вітає уже знайомий холодний дотик пластику. Handset. Блін, яно по 10 монеток коштує, а мне зараз кожная монетка, гэта важно. Не, может быть, зараз телефонувати не будем. Я просто задумався, мне бы грошей. Давайте йдемо до Еурара. Я ще не витримаю Еурара Клера розмову, хутчэй за все. Ну, хоча б плаш ёсць. Паліто ўсё яшчэ звісае з балюстрады. На яго спіне выразна відаць белы прастакутнік рывашойскай грамадзянскай міліцыі. Узять. Калі вашыя пальцы дакранаюцца брызента, вы адмаль адчуваеце брызента, ён дакладна брызентам. Тарпаулін. Что такое тарпаулін? Дакладна брызент? Тарпаулін. Так, брызент. Добра. Брызента вы адмаль адчуваеце, быццам плаш хоча перадаць вам праз скуру заспакаяльнае паведамленне. Добра. Я вось не ведаю, мы пройдзем там праверку і адчынім... не, у нас канцэптуалізацыя не хопіць, каб кантэйнер адчыніць. Але паспрабуем. Так, галоўнае бутэлькі лішнія не забіраць. Толькі тыя, якія патрэбна. Блін, гэта я хутчэй за ўсё прыйдзецца тыркнуць, таму што так я бутэлечкі не заберу. Так, прыйдзецца тыркаць. Недакуркі ад прынамсі 3 пачак цыгарет. І яшчэ вялікая колькасць пустых бутэлек чырвонага камадоры рэд і магутнага моцнага... Не, пачакай, як мы? Магутны пілснер. Магутны пілснер мы пераклалі. Так. Оп. Оп. Збіраем рэчы. This is the night watchman. Гэта будка начнога вартаўніка. На дзвярах бачна імя Рэне Арну. Listen, it's okay Послухай, ты маеш права на тое, каб прысвяціць некалькі хвілін сабе. Сідай і крыху адпачні. Сідай, адпачні. Кім, я толькі хутка заглянуў унутр, агледзець будку. Калі трэба, кажа лейтенант, азіраючыся. Толькі хутка, калі ласка, тут лёгка нас заўважыць. nothing incriminating catches your eye. Нічога, яно сказана, абцяжарваючага, але нічога падазронага, хутчэй, у гэтым выпадку не кідаецца ў вочы. Шафа чыстая, іх нешматлікае змесціва добра арганізавана. На стале стаіць фатаграфія ў рамцы. Возьми здымак. Black and white photo. Чорна-белая фатаграфія пара на вулічным кірмашы. Мужчына малады, цёмнаскуры, апрануты ў мундур каралеўскага карабінера. Дзяўчына гарэзліва усміхаецца ў камеру. Smiley. Why did you take that? Чаму ты гэта ўзяў? Пытаецца лейтенант, гледзячы на здымак. Першае, штосьці ў гэтым мужчыне выклікае маю цікавасць. Гэта, напэўна, нейкая пабочная справа. Другая, я міліцыянт, збор доказаў для мяне інстынктыўны. Третье, я хочу стварыць мастацкі фотокаляж. Кім? Давайте-ка галасаванне. Важныя пытанні пайшлі. На халеру мы яму взялі. Мастацкі фотокаляж. Дакладна, добра, робім яго. Of course you are. Вядома, кажа ён стрымана. Урэшце-рэшт, расследаванне забойства не было поўным без прыдуманага... Што? Адвольна? Акрамя арбітрарі прыдуманага фотокалажа. Так. Сесці адпачнуць, давайте паглядзім. Блін, я просто не ведаю, навошта мне сесці адпачнуць. Гэта тыпу уже час скіпне. The chair is not as Крэсла не такое сціплае, як астатняя частка будкі, а да сядзення чорнымі стужкамі прыкручана тонкая серая падушка. secured to the stiles by black ribbons. Пашукай нешта, што магло б табе дапамагчы. Drawers are empty, save for old timesheets. Так, шуфляды пустыя за выключэннем некалькіх старых графікаў і рахункаў, аднак у маленькай скрынцы вы знаходзіце крыху таных абезбольваных сродкаў, яны крыху пратэрмінаваныя.
Кім не будзе перашкодай, калі вазьму адсюль трохі лекаў. Прыняць іх адразу, прачытаць інфармацыю о пабочных эфектах. Прачытаць інфармацыю о пабочных Oh эфектах. boy, where to Ой, start? дзе ж тут пачаць-то? Павышаная рызыка деменцыі, Infectious disease, божухна. sudden death, Міні-строкс, erectile malfunction, блін, як гэта? Ну, карцей шмат роўнага. Раптоўная смерць, упадзенне валасоў, імпатэнцыя, інтэнсіўная пярдзёж карацей. Разжижванне крыві, пачарненне слізістых апалон. Блін, на гэта трэба рэгіёну будзе саджаць на вось гэту штуку. Таму што прылічэнне гэта вычытаць нават не магу. Пачарненне слізістых абалонак, божахна, некантралюемыя прыступы плачу, павышаная адчувальнасці да ле-опера. Неаперабельных дэгенерацый суставу, поўнай дэградацыі пазваночніка, цудоўны набор. maybe this was a bad Можа, гэта idea. не было занадта добрая ідэя. Кім ці не будзе табе перашкоды, калі вазьму адсюль крыху лекаў. I'm not here to tell you what to do. А я не тут, каб казаць табе, што рабіць, дэтэктыве. Яно напісана, яно напісана прыміце, але ў сэнсе, што ўзяць іх з сабой. Ну так, у ангельскай можна і так перакласці гэта, але ў гэтым выпадку проста ўзяць з сабой. You take the painkillers. They are yours Так, now. добра. О, блін, колькі лячылак у мяне. Ачмурэць, гэта прям выратуе нас. You stand and exit. Добра. І думка скончана. Metric ship compressor. Аб'ёмны упарадкавальнік гаўна. Bizarre. Мы сёння атрымалі дзіўныя навіны з заходняга рывашоля. Гаўно ў галаве паліцейскага было ўпарадкавана і запакавана ў кантэйнер пад ціскам каля 495 гігадецимелаў. 5 gigadecimals. Децималяў. Для гэтага лічылася, што такі ступень упарадкавання гаўна на ўзроўні металічнага вадароду можна назіраць толькі ўнутры паміраючых зорак, а не ў паліцейскіх. Невядома, як доўга гэтая гаўняная асаблівасць можа пражыць. Не асаблівасць, гаўняная сінгулярнасць зможа пратрымацца там. Ну, карацей, мне падавалася, мы гэта ўжо пераклалі, але нешта яно не ў версіі гэтай. Таму што яно трошкі тут аўтаматычны пераклад, але яно ўжо было адрэдагавана ў пэўны момант. Цікава, чаму яно не тут. Я быў упэўнены, што мы даўно гэтую штуку зрабілі. Блін, у мяне ёсць. Трэба будзе пераправерыць. Можа быць, яно ні халер не запакоўваецца зараз у версію проста. Можа, скрипт трэба перапакавання перарабіць. Я забыўся проста пра гэта. Та-та-та. Хаця не, пачакайце-ка, інтэрфейс-то запакоўваецца. Дзіўна. Ладно, я зноў жа прафесійная, карацей, это сама дэфармацыя, я ўжо разбіраю пераклад, а не гуляю, прям гуляю. Так. Давайте-ка контейнер паспрабуем спусціць. Адкрыць яго у нас хутчэй за ўсё не атрымаецца. У нас мы недастаткова добра будзем размаўляць з кантэйнерам, каб адчыніць яго. Але калі атрымаецца, будзе весела. A rusting control. Ржавеючая панель кіравання з некалькімі ручкамі. На ёй ёсць дзве зацёртыя ад выкарыстання кнопкі з надпісам With use. It seems Марке і Арет. Здаецца, яны служаць для кіравання вялікім краном над вашай галавой, да якога падвешаны кантэйнер. marsh. Марш уключыць, аре выключыць. Марш. A loud grind. The crane shifts. Кран рухаецца над твоёй галавой з гучным скрыгатам, пераносячы магутны металічны кантэйнер. Пайшоў пускацца. Так, давай-ка. Умацуйся. And І з нечакана ціхім стукам ён кладзе яго на зямлю. the harbor sleeps. Порт спіць, а ў далечыні кіпіць страйк. Кран можа зноў адпачыць. Мэта яго існавання была дасягнута. Has been fulfilled. Першы варыянт мэты існавання, што ты маеш на ўвазе? Я кампрэнду. Вось гэта цуд увогуле аўтаматычнага пераклада, ён вось гэта я кампрэнду, каб вы разумелі, зразумеў, і на польскай там таксама я зразумеў.
тыпу на беларускую чамусьці дзякуй вялікі чату GPT і колькі там ужо 1,5 гады даўніны ён выдае вось такія вось галюцынацыі. Вось мэта існавання, што ты маеш на увазе? This Перанос гэтага кантэйнера, вядома, для гэтага ён быў пабудаваны, гэта якраз тое, што ён зрабіў, а зараз адпачне. I can't see what Не ведаю, ці варта была ўся гэта мітусня, адзначае ён, гледзячы на скрыню, але на кантэйнер, але прынамсі мы ўбачылі кран у дзеянні. Гэта, мушу прызнаць, было захапляючым. Добра, пакуль нічога больш не націскаем, паспрабуем паразмаўляць з кантэйнерам. before you stands Перад табой стаіць транспартны кантэйнер, адзін з многіх на гэтай пляцоўцы. Лейтенант, гэты кантэйнер здаецца дзіўна унікальным. is this like your thing? Это як тады з той сцяной? Можа так, не ведаю. Мабыць, мы павінны гэта больш дакладна праверыць. You? Сур'ёзна? Бо я не. Што, чаму There не? are a million Тут стаіць мільён кантэйнераў. Чаму ты так зацяўся на гэты адзін? Бо ён звісаў з крана першае. Другі варыянт. Ну не ведаю, якім. Здаецца, ён здаецца выключным. Трэці варыянт. Паглядзі на кантэйнер. Можа, унутры кантрабанда. Чацвёрты. Ты маеш рацыю, гэта, напэўна, нічога асаблівага. Чат, зараз будзе галасаванне. Так. Так. Ага, добра. Ён здаецца выключным кім. Я сам абіраю тут 40-40, аднолькава абіраю я. It's a cargo container. Это грузовы кантэйнер дэтэктыву. Такі ж дэтэктыве, такі ж, які як астатнія. Лейтенант нават не глядзіць у ваш бок. У яго бок, у We are сэнсе not кантэйнера. here to interact with Мы сюды прыйшлі не для таго, каб узаемадзейнічаць з кантэйнерамі. Мы тут каб паговорыць з прафсаюзам, так? Пастукаць у дзверы, no reply. пахрукаць. Ніякага адказу. The knock produces a Калі hollow стукаеш, метал глуха звініць. Не здаецца, каб у кантэйнеры нешта было. container. Адкрыць дзверы. Attempt to turn Без вынікова спрабуеш павярнуць ручку. Дзверы здаюцца механічна doors зачыненымі. seem to be mechanically locked. To your left, the lieutenant А, considers your actions. Лейтенант стаіць злева ад цябе, з некаторым здзіўленнем назірае за тваімі подвігамі. Рыторыка немагчымая, чат. 19. Убядзіць дзверы, каб яны адчыніліся. Вось рыторыкі мне не хопіць. Зараз паспрабуем білд сабе максімальна. Мне не тое, каб шмат, насамрэч, каб я мог штосьці з гэтым зрабіць. Чакайце-ка, рыторыка. Яна дзе ў нас? Рыторыка. Ёсць пераконванне і рыторыка. Гэта дзве розныя здольнасці. Добра. Так. На рыторыку у нас штосьці -1. Вось яно. Гэта не працуе на рыторыку. І ўсё, можна проста зняць, і гэта будзе ўжо лепей. Але, каб вы разумелі, там 19 складанасць. Its draw has not lessened since you were last here. If anything, it seems to have grown slightly. Давайте карацей гэта. Я паспытаю чат у вас, калі ласачка, дайце мне ўсёй сілы, якую толькі можаце ў інтэлект закінуць зараз. Мы паспрабуем адчыніць кантэйнер. Пераканаць дзверы, каб яны адчыніліся. Пачынаю галасаванне. Оп. Паштовую скрынку не крыўдзіце. Ну, так, навошта я крыўдзіць? Чаму мы не стукаем усё, што можна ударыць? Так жыццё магчымасцяў уцякае скрозь пальцы. Мы спрабуем усе варыянты. Так, на ўсё, што у нас ёсць. Гэта ўсё роўна не выратавала чат сітуацыю. Спрабуем. Why are you even trying to open a door? Рыторыка. Чаму ўвогуле спрабуеш ты адчыніць дзверы за дапамогай рыторыкі? Першы варыянт. Бо выкарыстанне фізічнай сілы не было варыянтам. Другі варыянт. Вось менавіта. Чаму? Пытаначка. Было бы, конечно, весело адчыніць гэты кантэйнер. І каб вы разумелі, спойлер для тых, хто не гуляў, а для тых, хто нават не адкрываў просто. Блин, 50 на 50 размеркавалася. Па сутнасці, гэты кантэйнер, ён прям цікавы, ён сапраўды цікавы. І яго сапраўды можна адчыніць рыторыкай, канкрэтна праверкай рыторыкі. Выкарыстанне фізічнай сілы не было варыянтам. What wasn't an option? Бо што не было варыянтам, лейтенант выглядае занепакоеным. Выкарыстанне майго цела замест абаяння. Now is not the time. Гэта не час займацца філасофіяй, дэтэктыў. Можаце гэтым займацца пасля працы.
Я яго адчыняў, і гэта бум. Ну, яно круто. Просто ён і так складаная праверка, супер складаная праверка. І без гэтага самага... Так, яшчэ. Яна складаная праверка, але зараз на рэжыме хардкора там яна ўвогуле амаль немагчымая, нейкая касмічная. О, новенькая. Пачатачкі. Паўзмрок прыдышаюць. Я реально спецыяльна абыходжу ўсе гэтыя кругі, кропачкі гэтыя, каб потым іх пазбіраць усе. Мне, дарэчы, каб іх пазбіраць, мне патрэбна... яшчэ шмат. Яшчэ 4 гадзіны. 4 гадзіны і 30 хвілін, каб атрымаць эфект. Затое мы ўжо можам пайсці паспрабаваць прайсці праверку каля трупа, каб паразмаўляць з ім. Хаця не факт, што атрымаецца. Nice and red. Container, put the logos on. Бестурботны Лео напівае песенку сабе пра кантэйнеры, пра чырвоны, той, што напафарбуе яго ў чырвоны. Я просто, тут сэнсу перакладаць яе няма, таму што яна проста нескладная такая песенка, якую ён проста напівае. Слова гэтай кантэйнернай песні прыдумвае на хаду. Акцэнт мае неверагодна выразны, нельга не заўважыць, што гэта Убі. Жыхар патануўшага паўвострава Убісунд. Сік он мунде. Убісунд, што цікава, вось гэта не пытанне. Убісунд, гэта сцвярджэнне, то бок жыхар патануўшага, знікаючага паўвострава Убісунд. Убісунд — гэта адзіная геаграфічная назва ў Дыска Элізіум, якая мае пытальны знак у сваёй назве, увогуле любы знак, у прынцыпе, у сваёй назве. Гэта сцвярджэнне, ён не пытае у нас зараз энцыклапедыя. Так, добра. Дробны мужчына настолькі пагрунута сваёй працы, што нават не заўважае цябе. Вітаю. Пра Эўрара пяе. Калі вы не ведаеце, давайте кантэкст для тых, хто не гуляў у гульню, і давайте я дадам кантэкст такі не зусім спойлерны, так? Мы займаемся расследаваннем забойства, якое адбылося па-за кафе Вірлін энд Рекс. Мы коп, я думаю, дзіўна будзе зараз расказваць тое, што можа быць вядома ўсім, але базавыя рэчы таксама тут трошкі прабегчыся, каб вы таксама ведалі, пра што адбываецца і чым якой хрэнью я тут страдаю. Вось. І мы коп з амнезіяй, які спрабуе якраз такі развязаць гэтую справу. Пакуль справа ідзе, калі так глядзець, гэта толькі першы дзень, і насамрэч толькі паўдні прайшло, труп мы ўжо пабачылі, але агледзець яго не атрымалася, таму што мы зблівалі па сутнасць, там вельмі дрэнна у асяроддзе яго. Наша амнезія таксама ні халера не дапамагае, таму што мы ў пачатку не ведалі нават, што мы паліцэйскі. Вось, і адзін з людзей, які можа быць нам карысны, з якім варта паразмаўляць, гэта Эўрар Клэр. З Эўрарам Клэрам я зараз зарана размаўляю, насамрэч, але я бы хацеў атрымаць ад яго дадатковы квест, каб пайсці па ланцужку камуністаў, таму што мне, па сутнасці, ніколі не было такога праходжання, ніколі камуністычны шлях не браў. Вось. Гульня, па сутнасці, мае шмат варыянтаў праходжання. Як бы вы ў любым выпадку пройдзеце гульню, калі вы будзеце проста сядзець і гуляць у яе. То бок нават, як бы вы не рабілі, калі вы будзеце штосьці рабіць, то яно само па сабе пакрыху прыйдзе. Я думаю, на рэжыме хардкора можна запароць гульню так, што вы фізічна не здольны будзеце яе прайсці, а ніяк проста. Але можа быць нейкія штукі там, я не ведаю, дарэчы, я ніколі так не рабіў, але хардкорна, гэта маё першае хардкорнае праходжанне, я ўжо ведаю гульню, я ведаю, што дзе, і я адпраўляюся зараз да Эўрара Клэра. На Divinity Original Sin 2 адправіцца яшчэ 10 000. Дзякуй вялікі. Так, чым я магу дапамагчы? Бачу, што вы не з прафсаюзу заблудзіліся. Напэўна, вы не адзін з гэтых стажкаломаў. Яго прыемны твар, альбо штрейкбрейкераў. Не памятаю, як мы. Скабс. Гэта яшчэ не зняважлівае, кажа. Яшчэ 10 000 на Divinity Original Sin 2. Дзякуй вялікі, Танчык.
Вось. Глядзіце, наконт DaVinci Original Sin 2 у нас з панядзелка пачынаецца серыя стрымоў па DaVinci Original Sin 2 з-за таго, што вы галасуеце актыўна, вельмі галасуеце, даўно ўжо прасоўваеце, вы гіганцкую просто колькасць пунктаў ўжо адправілі на DaVinci Original Sin 2. Вось. І па сутнасці, так, па сутнасці я што буду рабіць? Я буду рабіць 2 тыдні мінімум па DaVinci Original Sin 2, можа быць 3, ёсць такая высокая верагоднасць, таму што я бачу актыўнасць, зацікаўленасць і варта прасунуцца прям моцна, можа быць мы прям, ну, нармальны такі кавалак. Это па сутнасці 9 стрымоў, можа быць плюс яшчэ пара, заўтра у нас будзе 1, таму атрымліваецца 10 стрымоў, можа нават больш, калі яна яшчэ раз пераможа альбо ў рулетцы, альбо на пятнічны стрым. Так. На Cruel Squad было закінута больш. Я агулам, ну, типу, за увесь час. Ну, типу, DaVinci Original Sin 2 за увесь час прасоўваецца ўжо даўно і шмат і актыўна. Вось, прям шалёная нейкая колькасць там прасунута была. Так, напэўна, вы не адзін з гэтых стажкаломаў, яго прыемны твар нам становіцца суровым. Што... Так. Сапраўды, гэта так. Значит, асабіста ў мяне да іх нічога няма. Людзі ёсць людзі, праўда, а есці нешта трэба. Не выглядай, быццам чакае цябе нейкага адказу. Залев, як запасны варыянт, можна замест Pillars of Eternity паспрабаваць падабраць іншую гульню, да якой можна падабраць падыходзячы беларускі апаведнік. Наколькі я разумею, нават прафесійныя пераклады часам так робяць, а калі ёсць гульня словаў ці нейкая спасылка на культурную з'яву, якая дрэнна выглядае ў перакладзе. Добры варыянт. Ну, тыпу, я лічу, што аўтарытэта у нас як у каманды яшчэ не настолькі, каб сказаць, што мы можам такое сабе дазволіць. Ось. Ну, просто з-за таго, што мы, тыпу, фанацкі пераклад. Я думаю, некаторыя штукі, такія вольнасці я бы хутчэй сабе не дазваляў. Ну, тыпу, я лічу, што мы не можам такога рабіць. Ось. Хаця гэта, я разумею, што людзі так робяць, і толькі... Просто я не лічу гэту спасылку настолькі важнай, што без яе, ну, немагчыма гуляць, так? Мы наблізімся, то мы скарыстаем слова падобнае, каб яно можна было здагадацца, на што спасылка, але на гэтым няхай яно і застанецца, няхай будзе без ускладнення жыцця. Тым больш, што, дарэчы, гэта потым, асабліва ў такіх гульнях, як Disco Elysium, гэта ускладняе потым пераклад. Увогуле, любая мелкая штука, слова, якое мы карыстаем, і кожны раз, калі мы абіраем сабе пэўнае слова, як, ну, якое мы карыстаем, калі у нас некалькі варыянтаў ёсць, то атрымліваецца, мы абіраем пэўны шлях, это ведаеце, як у дрэве дыалогаў, мы абіраем па сутнасці адну опцыю, і мы потым яе прытрымліваемся, і потым нашы рашэнні потым залежаць ад таго, што мы абралі раней. Вось, у гэтым сэнсе штосьці падобнае ёсць, таму што некаторыя, чым бліжэй мы застаемся каля арыгіналу, тым менш нам патрэбна прыдумваць свой альтэрнатыўны сусвет, ведаеце, калі неправільна была абрана стратэгія ў пачатку, то і вы працягваеце і прытрымліваецца, выходзіць так, што трэба потым вяртацца назад і выпраўляць штосьці. Канкрэтна гэтая тупіковая, конечно, спасылка, яна нікуды не вядзе, яна там і застаецца, і потым ніяк не ўзгадваецца гульнёю. Таму можна асабліва, як бы, ну, наколькі я ведаю, вось, таму можна за гэта асабліва не пераймацца, але, ведаеце, тыпу, я бы хацеў, маём бачанне гэтага перакладу якраз таки такое, што яно набліжаецца да перакладу арыгінальнага, ну, сэнсе да арыгінальнага варыянту, і максімальна перадае той, як англамоўны, скажем так, карыстач, ён бы гуляў у яе і зразумеў бы яе так жа, як звычайна, не ведаю, як брытанец, ну, тыпу такога. Вось, прыкладна да гэтага накіроўваемся, і, ну, тут, канешне, гэтая штука толькі трошкі спрэчная, вось гэта са слупамі. Вы глядзелі, ці захавалі спасылку ў астатніх перакладах? Давай пагляджу, па-мойму, захавалі паўсюль. Гэта лёгка правяраецца. Так, Eternite. Так, Eternit, потым узгадваецца. Яна, ў прынцыпе, называецца, сама па сабе называецца Pile of Eternite, так? У нямецкай проста Eternit. Проста Пільган...
О, божухна, у России... Божухна, что у российской нарабілі? Я вам зараз просто скапую, як это у расійскай. Я не ведаў. Я нават не ведаў, што гэта так у расійскай зроблена. Я побачыў. Я закінуў вам. Я больше нічого каментаваць з гэтым не буду. Пойдем далей. Монтон де Этернита, Этернит. Паўсюль Этернит пакінулі як Этернит. Так. Адзінае, што не магу кітайскую праверыць. Канструкцыя... Ну, у польскай згубілі, дакладна, у французскай, падаецца, паспрабавалі, але сугуча, я не ведаю, ці Pillars of Eternity па сутнасці шмат дзе не пакідалі. Вось, збольшага не захавалі, але партугальскі, напрыклад, пакінуў. Ну, тыпу, яно прям паспрабаваў і парадак, Пілхаде Этерніт. Гішпанская згубіла. Вось, цікава просто, ці называюцца яны неяк... Просто Pillars of Eternity, яна, мне падаецца, не перакладаецца нідзе, то бок яна, вось, типу, захаваная назва і ўсё. Вось. Ну, самае далёкае ад Pillars of Eternity, гэта вось я вам закінуў у чат, гэта самы далёкі варыянт увогуле. Не, французская выглядае вось так, я зараз. Вось так выглядае французская. Я не ведаю, як гэта чытаць. Eternité en враг. Рак. Eternité en рак. Я не ведаю, французскую абсолютно не уяўляю, як гэта чытаецца. Але гэта нават не падобна. Лепей за ўсё падобна у партугальскай. Вось так вось она выглядае. Pilha de Eternit. Мне падаецца, яны зразумелі. У нямецкай просто Eternit. Просто Eternit. Абсолютно выкінутае слово, там, мне падаецца, таксама згубленае. Але, по-моему, Pillars of Eternity гэта нямецкія якраз такія распрацоўшчыкі. Pillars of Eternity. Я не памятаю. Блин, не тая мова у мяне абраная. Pillars of Eternity. Што я стварыў? Obsidian... дакладна, гэта ж Obsidian Entertainment. Так. Так. Это увогуле амерыканская студыя. Крис Авилон, Фергус Уркарт, Крис Паркер, Даррен Морнахан и Крис Джонс. Это о заснаванні увогуле. Ну ладно. Обсидианы, так. Перакладчык не азначае гулец. Так. Добренько, давайте диалог далей пакрыху. Ты з Убі, правда? Oh, yes. О, так, я нарадзіўся і вырас у Іраешу. Калі гэта праўда. Іраеш, так. Іраеш, спадар. Мама мусіла пакінуць тату, калі ён стаў крыху гвалтоўны, таму яна ўзяла мяне сюды ў новы свет. Мне было тады 10 гадоў, і я ўжо было занадта вялікі, каб пазбавіцца акцэнту. Людзі кажуць, што Убі робіць розныя дзіўныя рэчы з авечкамі і іншымі жывёламі, але запэўніваю вас, што там, адкуль я паходжу, ніколі нічога такога не было. Ніколі. Это ўсё толькі агідныя плёткі. Дзякую вам за тлумачэнне гэтага пытання. Вось. Карацей, так, типу, ну, мы пакінем, типу, з-за таго, што у нас больш часу, у нас больш кантэксту, з-за таго, што мы, ну, якраз таки з-за таго, што пераклад аматарскі, і мы не настолькі абмежаваны ў часе, у ресурсах, мы, па сутнасці, можам рабіць некаторыя рэчы, якія сабе прафесійныя пераклады не могуць зарабіць, і мы можам такім пытаннямі задавацца больш, чым 5 хвілін. Типу, ну, я не думаю, што ў прафесійнай камандзе такое пытанне, такое, лупім ці не лупім, просто вось прямо у моменце вырашаецца і ўсё, і закидываецца абсолютно далей, не трэба спыняцца, таму што асабліва ў такой гульні як Disco Elysium колькасць тэксту просто шалёная.
Вось просто шалёная, і калі гэта рабіць тыпу за грошы, гэта прям вельмі жорсткая гульня для перакладу, вельмі жорсткая, яна вельмі несправядлівая, гэта вельмі вялікая колькасць працы, якая вымяраецца не столькі радкамі тэксту, а колькі якасцю, так, то бок яны з-за таго, што яны складаныя, яны маюць ось такі тонкія рэчы, калі вы жадаеце гэта ўсё прапрацаваць, то на гэта патрэбна да халеры часу насамрэч. Вось. Канешне, вядома, калі б мы былі калі ты яшчэ і працуеш, і гэтым мы амаль усунулі орудзі у дыалог з нябожчыкам замест руні. Амаль так, там было амаль орудзі. Там просто фраза ёсць пра руні, і да, персонажы звяртаюцца як руні, там капаруні, і труп просто гуляецца з гэтым, і там амаль орудзе. Просто мы можам тыпу, гэта не для прафесійных перакладчыкаў, гэта тыпу ок, яны бы ляснулі просто туды такія, зараз жадаю, окей, пайшло, гэта на пруфрідзе не вельмі развалівае персонажа, ўсё, паехалі далей. Вось. Так. За авечкамі гэта спасылка на валійцаў, там тут спасылка ўсяго на ўсяго, тыпу тут немагчыма я скажу, ўжо можна пэўны момант просто ў гульні не задумвацца на гэту тэму. Вось канкрэтна асабліва за нацыямі, расамі, і вось гэта ўсё там вельмі складана з гэтым. Вось. І карацей, прафесійныя каманды просто больш занятыя ў часе, і хоць у іх і атрымліваецца ёсць цэлы працоўны дзень, які яны працуюць, але у іх няма магчымасці адаптаваць некаторыя штукі. Вось, і яшчэ менш варыянтаў вяртацца назад і штосьці перапрацоўваць, то бок другого праходу тут хутчэй за ўсё бы не было просто. Это мы пераправяраем там па 3 разы і выпраўляем. Вось. Але ў нашым выпадку гэта намаганне ўсе каманды, я не магу сказаць, што кожны дыалог гэта тыпу зрабіў адзін чалавек, нягледзячы на тое, што робіць адзін чалавек, дыалогам займаецца адзін чалавек, ён яго вядзе як як свой дыалог. Але ў выніку гэта атрымліваецца намаганне ўсе каманды, і вось наколькі мы можам выдаць рэзультат, настолькі выдаем. Нават калі ён можа быць камусьці калі-небудзь можа не спадабацца, але гэта тое лепшае, што мы можам зрабіць. Тыпу такого. Так, куды ўсе падзеліся? Порт пусты. Большасць хлопцаў каля варот сочаць, каб люцеліні трапілі стажкаломцы, стажкаломы. Я не памятаю, стажкаломы, по-моему, альбо штрейкбрехеры. Альбо і так мы перакладаем, я не памятаю. Нахіляецца з даверлівым выразам твару. Трымаюць страйк. Увесь саюз, прафсаюз прымае ім удзел. Падчас страйку не трэба працаваць. Не працуем уже 2 месяца. Дык ніхто не працуе. А пласціну Этерніту ўжо прапанавалі? Пласціну пласт быў, не было пласціна. Пласціна Pillars, пласціны, пласт Этерніт. Мне падаецца, пласт ўсё ж такі бліжэй будзе. Калі там наступны нармальны струмень будзе? Ты маеш на ўвазе па Divinity Original Sin 2? Заўтра будзе. Не ўсё там унізе зразумела, хігікае. Спадар Урару ў сваім кабінеце, як звычайна, а Жан-Люк ахоўвае браму. Замукае, каб падумаць. Але Тытус і яго хлопцы зрабілі нешта... нейкія праблемы стварылі і п'яныя, і пан Урар адправіў іх на адпачынак тыднёвы ці нешта такое. Замаўкае, але выглядае так, як быццам хацеў сказаць табе больш. Што рабілі гэта Тытус і яго сябры? О, мне не варта пра гэта казаць, гэта прафсаюзныя справы. Усміхаецца, нахіляецца ў тваім кірунку. Ён і яго хлопцы нарабілі шкоду ў горадзе, напэўна, занадта шмат выпілі і увязаліся ў бойку ці нешта падобнае. Я чуў, як пан Урар загадваў ему узяць крыху адпачынку. Так. Ну добра, але што яны зрабілі канкрэтна? Хлопцы, напэўна, занадта ўзбудзіліся і мусілі спусціць крыху пары. Я не ведаю дэталяў, але так з імі ўжо ёсць. Зноўку пасмейваецца. Я не прымаў удзелу ў бойцы з часоў гімназіі. Спакойна, Леа, засталіся... Так, спыніся на тэме хлопцаў Хардзе. А яны глядзяць на цябе ў пошуках падтрымкі. Занадта раз'юшаныя, Леа, у якую бойку яны ўцягнуліся? Можа, забілі найміта? Занадта позна. Вусны Леа ўжо рухаюцца паміж іх струмень словы
словы і якая нечаканасць яшчэ словы. Гэты хлопец мог бы так гаварыць да канца свету. The end of now he's talking about. Цяпер распавядае пра нейкага п'янага ўладальніка лесапільні, які ўжо памяняў тэму на каштоўную вуду, якую калісьці меў. Ведаеш што, проста перабі яго наступным пытаннем. Just cut in there with your questions. Так, што ў тым кантэйнеры паказаць на кантэйнер, які вісіць на экране? У тым глядзіць на кантэйнеры. Наколькі мне вядома, ён павінен быць пусты. Ва многіх кантэйнерах, якія тут стаяць, нічога няма, проста чакаюць на пагрузку. Told you. Я ж казаў табе. Так, што ты робіш з гэтымі кантэйнерамі? Рыхтую тэнты на кантэйнеры. Так, каб аператарам кранаў лягчэй было іх заўважыць. Адказвае ён, паказваючы махам рукі на кантэйнеры, якія ўзвышаюцца за ім. Логіка. Што тут адбываецца? Паглядзі на горы кантэйнераў, што узнімаюцца за ім. Everything Провалілі. is so pretty and red. Усё такое прыгожае, чырвонае. Вы злева выглядаеце як браты, калі азіраецеся з выразам дзіцячай захапленасці на вашых тварах. Што значыць нармальны? РВД просто трохі пасіўна-агрэсіўны наконт стрымоў па Divinity Original Sin 2. DOS 2, дарэчы, не з'яўляецца гульнёй, па якой рале больш за ўсё гадзіна струменю. Па галасаванні, я думаю, яна можа быць гульнёй, ну, тыпу, гульню, за якую галасавалі, і, ну, на галасаваннях, тыпу, нагульна, яна, хутчэй за ўсё, можа быць і топ-1. Можа быць, я не ўпэўнены. Але на струменю, я думаю, што спакойна гэта пераб'е нейкая персона, напрыклад. Персона 3. Лёгка, абсалютна проста, прям у одну браму. Тое, што я бяру сабе, я магу браць гульні на 100 гадзін, і праходзіць іх на стрымах, а вы раздзяліце 100 на 3 і атрымаеце колькасць стрымоў. Divinity Original Sin 2 нават і не блізка да гэтага. Я бы ўжо Divinity Original Sin 2 прайшоў бы на стрымах, калі б я так рабіў. Вось. І серыя стрымоў якраз такі вось яна будзе. Па сутнасці, гэта як бы Divinity Original Sin 2 такая гульня, якую я занадта шмат разоў пачынаў і так і не прайшоў яе. Але віна ў гэтым была часткова з-за таго, што, ну, мая, з-за таго, што я ўлез у яе, калі яна была ў раннім доступе, і яшчэ зусім у раннім доступе. Там была першая глава толькі гатовая, я столькі разоў праходзіў першую главу, ледзь-ледзь выбіраўся з яе, і ў выніку мяне ўжо не чапляў пачатак, і зараз мы перадолелі гэта якраз такі складаны мне пачатак, і пайшлі далей у гульню, і там мне ўжо цікавей, і хочацца праходзіць далей. Вось. Так. На першым месцы Death Stranding 2 98 гадзін. Ну, давай я пагляджу. 98 гадзін у Death Stranding 2, мне падаецца менш. Я не думаю, што я столькі нагуляў. DOS 2 на 3, 70 гадзін. Ты праз YouTube правяраеш? Так, я зараз пайду Persona 3 Reload. 114 гадзін нагуляна ў Persona 3. Ось так ось. Такі вось кароткі змест. Просто кажу, вось гульні ў Persona 3 Reload я толькі на стрымах яе гуляў. Я, па-моему, самастойна ўвогуле не запускаў нават. Так што яна спакойна перабівае і DOS, і Death Stranding. Хаця я здзіўлены, што 70 гадзін у DOS 2. Гэта гучыць не на стрымах. Ну, тыпу, гэта гучыць ніяк на стрымах. Ну так, у меня агулам 163 гадзіны ў Divinity. У Divinity Original Sin 2 у мяне 163 гадзіны, каб вы разумелі. Усяго, цалкам. Хаця большасць з іх это літаральна першы акт, і раз за разам, тыпу, па-моему, там 60 гадзін я першага акт нагуляў. То бок я проста бясконца яго перапачынаў. Так, ой, чырвоны значна прыгажэйшы за гэты нудны зялёны. Цадае праўда, спадара? Але аглядаецца за радасць адразу становіцца весялей, так? Я хацеў бы перарываць вам гэты карнальны момант, але чырвоныя тэнты азначаюць, што прафсаюзы змяняюць азначэнні з карпаратыўных на прафсаюзныя. Відавочна, што страйк не хутка скончыцца. Twitch Tracker. Ага, окей. Ну, можа, ён нейкі крывы. Я не ведаю.
Persona 3 Reload, ну вось яна, конечно, па гэтым самому па стрымах кажа, што 96 гадзін, але куды яшчэ 20 гадзін падзелася, не ведаю. Хаця з іншага боку я мог пасля стрымоў... У мяне бывае такое, што я пасля стрымоў просто пакідаю гульню і іду далей. Вось. І іду займацца чымсьці яшчэ. Ну, тыпу, і просто яна застаецца, і потым так і застаецца. Цікавая статыстыка, цікавая. Напрыклад, я бы сказаў, што ў The Alters я больш нагуляў, чым 30 гадзін. Хаця там, у прынцыпе, гульня ў гэты момант скончваецца дзесьці. Цікава, цікава. До рэчы, тут я гляджу статыстыку далей. Тут Legacy of Kain, карацей, памятаеце, мы праходзілі ўсе часткі, ну, амаль усе часткі Legacy of Kain, і там яшчэ панавыходзіла ремейкаў. Там выйшаў, напрыклад, Defiance, якая апошняя частка ў гуле. Ён лічыць тое, што ў тэме струменю было, а не рэальны час гульні. Ну, я рэдка, калі памыляюся, я звычайна сачу за гэтым, але так, магчыма, што некаторыя стрымы просто... Ну, не, сумняваюся, што каб прям стрым выпаў. Малаверагодна. Так, працуеш тут? Так, усім патрэбна праца, а гэта моя. Я Леонард Белек. Але ўсе называюць мяне Лео. Дробны мужчына падымае руку ў жэсце прывітання. Я неяк быў правай рукой пана Эўрара, калі пан Эдгар выязджае з горада, і правай рукой пана Эдгара, калі выязджае пан Эўрар. На самой справе міс Баффард правай рука, але яна дама. Зноў раздаецца яго добры смех. Хто гэтая пані Бефард? Бефор. Неважна. Я не буду спрабаваць. Это вельмі прыгожая дама са скурай, як той батончыкі Дуксен Сукре, якія так любіць моя жонка. Сапраўды прыемна іх перакусваць пасля абеду, калі разам з жонкай слухаем радыё. Але я не магу слухаць радыё ўвесь час, тут заўсёды ёсць шмат спраў для выканання, і я ўвесь час заняты тым, каб тут усё працавала, так. Пачакай, хто гэта гаспадарня Бофорд, пра якую ты згадаў? Лізі, гэта сапраўдная разумніца. Спадар Эўрар паслаў яе ў элегантную школу і ўсё такое. На ўсход ад ракі. 4 гады яе не было, а як вярнулася, то была ўся элегантная і юрыстка. Але гэтая сапраўды мілая дзяўчына. Яна вырасла ў гэтай акрузе, усіх ведае, з усімі жыве ў згодзе. Аднойчы яна, напэўна, стане сапраўднай апорай супольнасці. Калі б у мяне з жонкай было дзіця, я вельмі ўзрадаваўся б, калі б яно вырасла такім, як яна, але моя жонка не можа мець дзяцей. Так сказал доктор Лемаитр, а яна разбіраецца ў гэтых справах. Яна доктар амаль 50 гадоў. Уздыхае і маўчыць, гледзячы на цябе ласкавымі сінімі вачыма. Вось і Эўрар навучыў юрыстку нейкую пану Бофор. Цікава. Я думаю, што ты тут выдатна справішся з працай. Так, усё тут, здаецца, ходзіць як па гадзінах. Так трымаць, Лео. Лейтенант усміхаецца дробному мужчыне. Дзякуй, я рады, што нехта цэніць, сапраўды. Хоць гэта здавалася немагчымым, мужчына усміхаецца яшчэ шырэй. Часам мне знікае адчуванне, што іншыя сапраўды не маюць уяўлення, як цяжка я тут для іх працую, але ўсё ў парадку, хлопцы. Галоўна ў прафсаюзе Эўрара. Людзі такія, як і пан Эўрар і яго брат, пан Эдгар, сапраўды добрыя людзі. Дзякуючы ім Мартінес сёння такі, які ён ёсць. Пан Эўрар, пан Эдгар, божук, як жа яго складана агучваць. Просто поток словаў. Пан Эдгар і я хадзілі ў адну ту ж самую школу, калі былі хлопчыкамі. Спакойна, Лео, я проста хачу даведацца, дзе я магу знайсці гэтага чалавека. Пан Эўрар знаходзіцца там, дзе звычайна, то бок у сваім офісе, вядома, паказвае на 2 злучаныя кантэйнеры справа ад цябе. Добра, я пайду адсюль. Да сустрэчы, адказвае і вяртаецца да сваёй працы. Зараз дыялог, які можа нас забіць. Мы там у нас хапае розных медыкаментаў, там мы можам вытрымаць нармальна. Але гэта літаральна размова забойца. І я яшчэ ранавата да яго прыйшоў, у мяне інфармацыі мала па яму, але паспрабуем. Я паспрабую яго наконт, я жадаю яго квест узяць, па сутнасці, для гэтага прыйшоў. Для тых, хто не ведае, агульна, мы зараз размаўляем з чалавекам, які кіруе хлопцамі, якія зладзілі забойства, ну, амаль відавочнае там, то, што яны вінныя ў гэтым. Ён лідар прафсаюзу порту, так, індустрыяльнага, і яго людзі, па сутнасці, з-за канфлікту забілі якраз такі там найміта, ну, чалавека найміта, цела якога вісіць у дворыку. Цела зняць мы не змаглі, не атрымалася, мы нават падысці да яго нармальна не змаглі, але мы ўжо прапёрліся сюды, гэта ранавата ў гульні, па сутнасці быў хутчэй за ўсё на другі, на трэці дзень да яго прыйшлі. Вось.
І ён небяспечны чалавек у тым сэнсе, што ён па сутнасці тут кіруе амаль усім у порт і ўсё паблізу. Чаму я да яго іду? Таму што я спадзяюся, што ён скажа нам пра нашу згубленую зброю. У нас згубленая зброя. Я жадаю по гэтаму, я жадаю залезці яму ў кішэню і ударыцца ў камунізм, карацей. Таму што гэтага я ніколі не рабіў, і таму я сюды так рвануў. За вялікім сталом перад табой сядзіць сапраўдны морж, а не чалавек. Паглядвае на цябе, перарываючыся на працу, зусім не здзіўлены тваім прыбыццём. With great effort, З вялікімі высілкамі выпрастаўся ў крэсле, але нічога не кажа, проста глядзіць на цябе. says nothing. He simply stares. Сысці без каментарыя. Ці гэта ты варыянты проста першыя. Ці гэта ты ўзначальваеш рабочых порта? Працаўнікоў, ну, рабочых, так. І другі варыянт, сыходзь без каментарыя, увогуле проста нічога не сказаць, прыйсці і сысці. Давайте-ка голосование. Я просто ведаю, что вы ожидаете обрать. Я вам гэта пакіну. Магчымасць гэтую. Добра, ага. Сысці без каментарый. Сышлі. Добрага дня, пан Дюбуа. Напэўна, хутка ўбачымся. Махаю вам і вяртаецца да пісьма. Зараз паразмаўляем зноў. Спадар Дюбуа, спадзяюся, што гэтым разам час на вашым баку. Калі ласка, сядайце. Паказвае на мініяцюрны складны стул пры сваім велізарным стале. Першы варыянт, сядай. Сесці. Другі варыянт, я лепш пастаю. Трэці, чаму вы называеце мяне спадар Дюбуа? Дарэчы, мы не ведаем сваё імя. Чацвёрты варыянт, уласна кажучы, я зараз крыху спяшаюся. Галасаванне. Трэба будзе зрабіць каманду каманды, каб вам спіс просто каманд выдавала і тлумачыла, як яна працую. Так, я лепш пастаю. Калі ласка, спадар Дюбуа, пагаворым цывілізавана, як роўная. Калі ласка, сядьце, я настойваю. Вы не там, дзе патрэбна, змагаецеся з чалавекам. Ладно. Першы варыянт, сесці. Другі варыянт, у мяне няма звычаю садзіцца. Такі вось я. Трэці варыянт. На самой справе я якраз сыходзіў. Галасаванне. Я буду... Паглядзім, куды гэта зойдзе. Не маю звычкі садзіцца. Вось такія. Добра, значыць, спадар Дюбуа, я паважаю такую бескампраміснасць. Калі ён ківае галавой, яго шматлікія падбародкі рухаюцца, як хвалі акіяна. Я таксама маю свае прынцыпы і патрабую, каб мой суразмоўца быў на ўзроўні майго погляду. Калі ў будучыні вы будзеце крыху больш даступным, я з задавальненнем аднавіў бы нашу размову, аднак пакуль што я з шкадаваннем павінен папрасіць вас выйсці. Паварочваецца ён да сваёй друкавальнай машыны. You're no titan of volition, buddy. Сіла волі. Ты не тытан сіла волі, сябра. Яна цябе ўтрымае ў ён цябе трымае ў кляшчах. Альбо сядь, альбо сыходзь. Першы варыянт сесці, другі варыянт сысці ў маўчанні. Мы захраснем у гэтым дыялогу, так? Тыц? Сысці ў маўчанні. Вяртаемся да яго. Спадар Дюбуа, спадзяюся, што гэтым разам час на вашым баку. Калі ласка, сядайце. І мы вярнаемся ў пачатак дыялогу з галасаваннем. Чаму вы называеце мяне спадар Дюбуа, пакуль наперад рвецца? Ага. Зноў сысці ўвогуле. Так, чаму вы называеце мяне спадар Дюбуа? Калі ласка, пані Дюбуа, давайте пагаворым па цывілізаванаму як роўнае. Калі ласка, сядьце, настойваю. Галасаванне? Не цікава, куды гэта зойдзе. І зноў сысці, так? Проста яго здзяўбаць сваім прыходным сыходам. Наколькі памятаю, не прабіць яго. Ну, проста немагчыма ў гэтым пераканаць. Сысці. Прыемнага дня, спадар Дюбуа. Напэўна, мы хутка ўбачымся. Махаю вам і вяртаецца да пісання. Хутка ўбачымся. Зноў. Галасаванне. Зараз мы столькі штрафаў на ўсе праверкі ў дыялогу набяром.
Карацей, так, садимся. Выдатна, пані Дюбуа. Я бачу, што вы разумны чалавек, а разумныя людзі могуць адзін аднаму вельмі дапамагчы. Ён падміргвае вам хітра. Першае, захоўваць спакой, а другое, паспрабаваць адказаць падміргваннем. Трэцяе, чорт, гэта крэсла нязручнае. Давайте-ка. Так, мікрофон. Так. Ага. Так, апошні момант. Паспрабаваць адказаць падміргваннем. Калі ласка, скажыце, як кіраўнік саюза пагрузчыкаў, прафсаюза пагрузчыкаў, можа сёння дапамагчы прадстаўніку грамадскай міліцыі Рэвашоля. Да, там грамадская... Блин. РГМ, там рэвашольская грамадская міліцыя. Парог болю, патрабавальна, няўдача. Крэсла, на якім ты сядзіш, мусіць быць, напэўна, самым нязручным крэслам у свеце. Знішчае проста твоё сядзенне. Это крэсла нас заб'е. Я ўвогуле, я чуў, што вы сустрэлі даволі грубыя прыём з боку некаторага Лоренса Гарте. Некаторы не маюць ні граша манераў, што я з болем у сэрцы канстатую. Гэта павінна вырашыць гэтую недарэчную справу. Паказвае на чэк такіх вялікіх памераў, што ж смешна. Вядома, гэтага хопіць для пакрыцця любых выдаткаў на бліжэйшыя некалькі дзён і для залагоджвання рознагалосяў з кіраўніком бара. Давайте гэта для вас. Зноў паказваю на чэк. О, гэта 25 рэалаў, шмат грошай. Нам яны патрэбныя. На забе крэсла. Літаральна. Першае, пачакайце, вы знаёмыя з Гарта? Гарта гэта кіраўнік бара, у якім мы зараз жывем, і мы вінны яму грошай. У нас сапраўды не хапае грошай, каб застацца зараз начаваць. Нам патрэбна нешта там выплаціць. Я не ведаю зараз, дарэчы, колькі я вінны. Заплаціць за шкоду я вінны... Я не памятаю, яно не піша, колькі я канкрэтна вінны, так? Я не ведаю, карацей, колькі я ім вінны яму, але там, у залежнасці ад таго, якія падзеі, вы можете вінныя быць ад 20 рэалаў, ад 20, а ў мяне зараз 9, да 150, по-моему. Калі я не памыляюсь. То бок вельмі вялікая розніца, і грошай у пачатку прям праблема. Так, першае, пачакайце, вы знаёмыя з Гарта? Другі варыянт, дзякую, рар, і ўзяць абсурдна вялікі чэк. Трэці, вазьмі абсурдна вялікі чэк, але нічога не казаць. 4, калі ласка, захавайце яго, не трэба, пакінуць чэк. 5 варыянт, ты можаш узяць гэты абсурдна вялікі чэк і засунуць яго сабе ў зад. У сраку сабе яго засунь. Добра, галасаванне. Абірайце. Чаму гульня прапануе такія варыянты, якія ведаю, што вы возьмеце канкрэтна іх? Ты можаш узяць гэты абсурдна вялікі чэк і засунуць яго сабе ў сраку, пакінуць яго. Добра, шаную людзей з прынцыпамі, ніякіх падарункаў. Перакрыжоўвае рукі на аб'ёмнай масе, якая складае большую частку яго цела і апускаецца глыбей у фотэле. Альбо ў крэсле, у прынцыпе, то правильно. Яшчэ одно пытанне, гэта згубленая зброя. Запэўніваю, што мае людзі з Саюза ўжо займаюцца гэтым і няма пра што турбавацца. Згубленую зброю шукаюць мае лепшыя адчыльнікі. Мае лепшыя хаунс, гэта па сутнасці тып сабака, это гончая. Але тут мае лепшыя людзі, я бы сказаў, хутчэй. Рэха я, можа быць, блізка набліжаюся просто. Да мікрафона зараз, і таму рэха з'яўляецца. Вось. Так, далей. Яго слімаковыя губы рухаюцца, але вы чуеце толькі рэха. Згубленая зброя. Не? Нема рэха? Ну добра, я падумаў, што мало ли. Не, нормально. Так, добра. Оп, крытычны стан псіхічны. Паўзмрок. Праверка пройдзена. Свет паглынаецца чорнай дзіркай страху. Яе прыцягненне ўнікаюць толькі два словы: страчаная і зброя. Справа ў тым, што мы згубілі нашу зброю, гэта праблема, прям праблема. Срака каманда. Я скажу,
Я дам падказку, бо я думаю, што дзесьці на гэтым тыдні я выкачаю даволі вялікае абнаўленне да, ну я думаю, за выходнае трошки зраблю абнаўленне для велікодкі, якую вы не ведаеце, што там такое. Але я скажу, я адразу дам падказку зараз жа. Слухайце падказку. За ўвесь час таго, што вы накідвалі, было два варыянты, якія былі адрозніваліся ад правільнага літаральна на некалькі літр. Вось вам падказка. Два такіх слова было ў чаце, як, ну, як каманда карысталася як каманда канкрэтна, што было падобна, ну, вельмі блізка, прям вельмі блізка. Ось, можете шукаць далей. А я пакуль пакіну, мне яшчэ не гатова абнаўленне. Калі будзе большее абнаўленне, я падумаю яшчэ, можа быць, мне не дакручана яшчэ там шмат чаго не дакручана на раннім этапе. Я планую далей развіваць. Я маўчаў, каб вы не ведалі, калі гэта адбылося. Типу, самага таго моманту, як я сказаў пра існаванне велікодкі, вось да гэтага моманту было две каманды, якія амаль вы былі літаральна у 2-3 сімвалі. Я сачу за вами, за тым, што вы пішце ў чаце. Я сачу. Так, можа быць, конечно, можа быць, быў і трэці, які-небудзь чацвёрты, на той выпадак, калі я не дасачыў. Вось, але было блізка. Прям блізка. Так, першы варыянт. Адкуль ты ведаеш пра маю згубленую зброю? Крыкам, насамрэч, гэта павінна быць. Другое, я не хвалююся, ўсё пад маім кантролем. Трэцяе, я буду ўдзячны за любую дапамогу, якую вы маглі бы мне аказаць. Потым высветліцца, што ён нас заскаміў зараз. Не. Прям скам. Адзіны скам гэта ў тым, што можна сказаць, што гэта скам, гэта тое, што велікодка, скажем так, яна не настолькі глыбокая, наколі я ожидаю, каб яна была. Вось, мне яшчэ патрэбна пакруціць яе далей і дарабіць. Мне ёсць што з ёй рабіць, таму я не ждаў, каб вы вельмі рана яе знайшлі. Вось, але калі вы знойдзеце, там ужо ёсць. Яна ўжо адрэагуе, яна ўжо робіць штукі, яна умее рэчы, скажем так. Проста што ў мяне не было часу. Яна шчыра, яна знаходзіцца ў прыярытэце, прям самым нізкім прыярытэце з таго, што я раблю. Адно, ну ладно, не самы нізкі, але дзесьці тыпу там 6-7 прыярытэце, і я як дабіраюся, так дабіраюся. Ось, і проста што не той, каб шмат часу на яе. Ось, але яна не той, каб шмат часу і патрабуе. Тыпу, я зраблю, кожны раз, калі я штосьці ў яе дадам, то яна будзе паляпшацца, і гэта можа быць у доўгую прям штука. Добра. Галасаванне, дарэчы, у нас. Ён ведае пра нашу згубленую зброю, і гэта праблема, таму што гэтая зброя можа быць у яго. Давай-ка. Так, Адкуль ты ведаеш пра маю згубленую зброю? Амаль раздзяліліся. Першы варыянт. Адкуль ты ведаеш пра маю згубленую зброю, і трэці варыянт, я буду ўдзячны за любую дапамогу, якую вы маглі бы мне аказаць. І я зараз падкінуў дайсік. На жаль, на стрыме няма яго, таму што ў мяне чамусьці зламаліся дайсікі. Так, падкідываю, і выпадае другі варыянт. Ну, у сэнсе, трэці варыянт. Я буду ўдзячны за любую дапамогу, якую вы маглі бы мне аказаць. Вы ў парадку, Гаррі? Вы здаеце заклапочанымі. Не трэба, ўсё будзе добра. Урэшце рэшце, у ёй не было набояў, ты не згубіў зараджаную зброю. Зараз мясцовыя дзеці не гуляюць з ёю, не кладуць яе сабе ў рот. Яна ў бяспечным месцы, напэўна. Я маю прачуванне, што ўсё скончыцца добра. Першы варыянт. Кім павярнуцца да Кіма. Другі варыянт. Стрыманасць патрабавальная, 3% верагоднасць, што мы адолеем увогуле, не панікаваць. Давай, страх побочных эфектаў там увогуле ёсць, як дэбаф. Я дэбаф сабе атрымаў за тое, што побочныя эфекты пачытаў на гэтым самым, на леках. Галасаванне. Праверку я хутчэй за ўсё прям не прайду. Так, ага. Кім павярнуцца да Кіма.
Афіцер, мы зоймся гэтым пазней, нам не патрэбна дапамога пана Клэра. I wouldn't be so sure about that. А не быў бы я ў гэтым так упэўнены, сказаў ён больш для сябе. Не, ён больш не для сябе, а быццам бы для сябе. Вось так. Было б правильно. Ну, тут адзіны варыянт застаецца, гэта вось гэта. Не панікаваць. God, you're sweating. Стрыманасць. Pain is jerking. Боже, як ты пацееш. Што? Само колено. Because you lost your gun. А у тебе дрыгаецца колено, а ты хутка заплачаш, так? Ты на волоску ад слёз, бо згубіў свой пісталет, і гэтыя дзеці могуць у любой момант застрэліцца ім. Першае, не буду плакаць, паспрабаваць захаваць спакой. Другія, ну і што, мужчынам таксама можна плакаць. Чат, ваше галасаванне. Чаму я не здзіўлены? Чаму я не здзіўлены? Мужчынам таксама можна плакаць. You want Хочаш расплакацца? Божа. God, you're weak. Боже, ну які ты слабы. Што б ты не рабіў, не плач. Падумаеш, ён падумае, што ты агідны. Mr. Dubois. Пан гаспадар Дебуа, вы выглядаеце не лепшым чынам. Крытычны стан псіхічнага здароўя. What is this? Што гэта за пан Дюба, пра якога ён увесь час расказвае? Што ён тут спрабуе дасягнуць? Trying to pull it. Ты павінен, крыху астыць, Cool the fuck down. Chill. расслабіцца. Mr. Dubois. Містер Дюбуа, ну, гаспадар Дюбуа, Гары, поўны мужчына абстрыкае пальцамі, але беспаспяхова апынуліся ў стане поўнай бездапаможнасці. Першае, скаціцца далей з крэсла, як кавалак варэння. Што? Так. Другі варыянт, няма ніякіх Гары. Дазвольце розуму адплыць у бяспечнае месца. Галасаванне. Кавалак варэння, ну там па сутнасці як джелі-шот. Джело-шот. Як не варэнне, а як гэты желе. Скаціцца з крэсла, як працягваць скатвацца далей з крэсла, як желе. Так, няма ніякіх Гары. Дазвольце розуму адплыць у бяспечнае месца. Гаспадар Дюбуа, ўсё ў парадку. Магу даць вам шклянку вады? Вам патрэбна медыцынская дапамога? Maybe you could. Можа, мог бы ты выкарыстаць рукі, зрабіць нейкі рух, які нагадвае кідок, як быццам бы ты кідаў гэты... That Mr. Dubois act right back at him. Быццам бы ты кінуўся назад у містера Дюбуа. Это ён... Так, пачакайце-ка, на аўтаматычным перакладзе немагчыма зразумець. Быццам бы вы кідаеце назад гэтыя фразы пра містера Дюбуа назад яму. Ён містер Дюбуа. Першы варыянт. Не, са мной ўсё ідэальна ў парадку, гаспадар Дюбуа. Выканаць над галавой неўпэўненыя жэсты рукамі. Другія. О так, мужик, усё ў парадку, і працягваюць з'язджаць з крэсла далей. Трэці варыянт. На самай справе гэта крэсла нязручна, мне спатрэбілася бы шклянка вады. Пряма сесці пряма. І чацвёрты варыянт, я плаўлюся. Садавінавы студзень, ну. Сесці пряма. Окей, так, размеркаваліся. Ідзе скотча. Куды ў нас? Усё офігенна. Працягваць скотвацца далей. Не перабольшвай. Бо я бачу, што табе не пагражае смерць. Што? Не будьце драматычнымі. Я бачу, што ваше становішча не тэрмінал. Ну, сапраўды, типу, не пагражаючае смерцю. Якое дзіўнае прадстаўленне. І тут вы мяне злавілі. Нават не ведаю, чым. Як бы гэта не было займальным, але баюся, што мы проста губляем час. А я чалавек вельмі заняты. Напэўна, і вы таксама. Ну добра, хопіць гэтага. Мы тут каб задаць вам некалькі пытанняў, звязаных з расследаваннем справы аб забойстве. Хутчэй, гэта твой шанец узяць сябе ў рукі і задай яму пытанне, паліцэйскія пытанні. Першае, мне сказалі, што прафсаюз мае ўдзел у мясцовым гандлі наркотыкамі. Другі варыянт, не запытаешся ў мяне, як я сюды ўвайшоў?
Третий вариант. Чего вы назвали меня спадаром Дюбуа? Четвертый. Давайте поговорим про мою зниклую зброю. Пятый. Я хотел бы поговорить о повешении. Шостый. Я познайомився з Джойс, прадстаўніцай кампаніі. Па сутнасці, як бы гэта дзве супрацьстаячыя сілы у гэтым самым, у гэтым ну, канфлікце, скажем так. Гэта бок Wild Pines, кампаніі, якой належыць як бы порт, і прафсаюзы, гэта працаўнікі порту. І мы ўжо з Джойс паразмаўлялі, прадстаўніца Wild Pines. Сёмае. Што знаходзіцца ў кантэйнеры звонку вашага офіса? 8. Эўрар, пакуль я сыходжу, але, магчыма, паговорым пазней. Галасаванне? Я нават не ўпэўнены, што яно нармальна будзе адлюстроўвацца паўсюль, яно вельмі вялікае. Так, размяркоўваецца. Аднолькавыя адсоткі на не запытаешся ў мяне, як я сюды ўвайшоў. І 7. Што знаходзіцца ў кантэйнеры звонку вашага офіса? Давайте про кантэйнер спытаем. Мой дарагія, у гэтым порце ёсць літаральна мільёны кантэйнераў. Я не змог бы запомніць, што знаходзіцца ў кожным з іх. Першае, ёсць у ім нешта асаблівае. Ён быў прычэплены да крана. Другое, забудь про гэты кантэйнер. Не, нешта асаблівае. Гарри, ты... Што там? Smooth talking. Блин, як гэта... Типу добра размаўляе. Smooth talk, гэта... Типу добра сцеліць, альбо ведаце, калі чалавек вельмі залаты вусны, караць. Я не ведаю нават, як гэта перакласці, трэба шукаць, блин, напаведнік які-небудзь, у мяне ў галаву не прыходзіць. Вось, ах ты ж, smooth talking son of a bitch. Вось, ён робіць, надзявае самую салодкую са сваіх усмешак. Час каштоўны рэсурс, а мне яго не так шмат, каб я мог з табой размаўляць пра кантэйнеры. Smooth talking. Алло, квентны. Адкуль ты гэта ўзяў увогуле? Ну, я разумею, што выраз складаны. А чаму менавіта так трэба адкрыць гэты кантэйнер? Ты павінен, прынамсі, спрабаваць яго пераканаць. Рыторыка раптоўна абсалютна падключылася, што можна пераканаць кантэйнер. Добра. Запаволіць. Цікава, а гэта што? Ну, проста куды думка ідзе, мне цікава. Зараз запытаюсь той варыянт, які быў таксама на адным узроўні. Не запытаешся ў мяне, як я сюды ўвайшоў? Ці запытаюся, чорт возьмі, Гарри, ты уладкаваў майго намацнейшага чалавека ударам з вяртухай. Я бачыў гэта з акна. Ці спытаў бы ты такога чалавека, як ён патрапіў у твой тэрмінал? Першае, я разумею, я страшная машына смерці. Другі варыянт. Я нават не ведаю, як здолеў гэта зрабіць. Трэцяе, тут няма акна. Давайте галасаванне. Я бачу нашу вертуху. Тут з вертухі уклалі просто гэтага мірагаловага. Так, я разумею, я страшная машына смерці. Не пераймайся, прасоўвае сваё масіўнае цело ў твой бок. Так паміж намі, я не фанат ягонай расавай апантанасці, але Саюз не дасягнуў бы ўсяго гэтага, калі б адхіляў падобнае дзівацтва. У любом выпадку запэўніваю цябе, што я вельмі добра інфармаваны чалавек. Інфармацыя даходзіць да мяне яшчэ перш, чым я прашу пра гэта. Так, мне сказалі, што прафсаюз мае ўдзел у мясцовым гандлі наркотыкамі. Так, другі варыянт, чаму вы назвалі мяне панам Дюбуа. Трэці, давайте паговорым пра маю зніклую зброю. Чацвёрты, я хацеў пагаварыць аб павешанні. Пяты, я пазнаёміўся з Джойс, гэта ўжо ўсё было. Давайте галасаванне. Так, размеркавалася 3 варыянты зараз. Адзін пра павешанне, адзін пра Джойс і адзін пра пана Дюбуа. Я возьму пана Дюбуа і потым яшчэ раз лупану галасаванне па гэтаму хабу. Вядома, пакінем гэтае аздабленне. Зваць мяне Эўрарам, а я буду зваць цябе Гарри. Дык гэта сапраўды маё імя? Боже мой, дык гэта спраўда. Мне хацелася ў гэта не хацелася ў гэта верыць, але ты на самай справе з'яўляешся з амнезіяй, паліцэйскім з амнезіяй. Быццам бы з навуковай фантастыкі, праўда? Паціскае плячыма, а на ягоным твары малюецца здзіўленне. Ці гэта ўвогуле магчыма? На маю думку, глядзець на цябе, гэта вельмі малаверагодна. Першае, гэта праўда, моя памяць крыху парасплывістая. Другое, моя памяць у парадку, проста правяраю цябе. Галасаванне.
Добра. Моя памяць у парадку, просто правяраю тебя. Good to hear Ну, that, так гэта Harry. на шчасце. Відавочна, мае крыніцы памаляліся, пахлопвае ён па карычневай тэчцы. Калі ж твоя памяць сапраўды падводзіць, я магу дапамагчы. Я і мая тоўстая тэчка. Words flow like Канцэптуалізацыя. Словы цякуць з яго вуснаў, як рака мёду і малака. it's just the brown. Это звычайнае адчуванне. Гэта звычайны карычневы папка. Вы не умееце... Вы не можете прачытаць, што на яе Are напісана. you trying to tell me you've gotten hold of some Спрабуйце сказаць нам, што трымалі частку нашых дакументаў, пытаецца лейтенант, важліва азіраючыся ў Эўрара звыш сваіх акуляраў. Mr. Kitsuragi, Спадар Кіцурагі, дазволіце? Яго позірк усё яшчэ скіраваны на ваш твар. У дадзены момант мы размаўляем з Гары пра яго страчаную ідэнтычнасць. Don't just jump to the Не падскоквай так да гэтай тэчкі. Гэта мала... shows you're on the edge. Гэта спрытна... Так, гэта мала спрытна, божух, на што? Гэта неразумна. Вось, гэта неразумна. Гэта пакажа твае нервы. Спачатку трохі яго аглядзі. Так. Першае, давайте растлумачым адно. Якое маё поўнае імя і прозвішча? Калі што, ігнаруйце зараз гэтыя адсоткі, яны проста, ну, невялічкі бажок з гэтай сістэмай. Другі варыянт. Ці ведаеш ты, дзе я жыву? Трэці варыянт. Ты што-небудзь ведаеш пра маю сям'ю? Можа, у мяне ёсць жонка, дзеці ці... Чацвёртай. Якім я згодна з гэтай інфармацыяй... Якім паліцыянтам я з'яўляюся згодна з гэтай інфармацыяй? Зараз. What kind of a cop? Так. Які тип капотип у нас, карацей? Скрасці рудзінкі. Уявіце сабе, каманда рэальна такія просто бярэ і крадзе пункты з іншых каналаў, альбо наадварот дае іх, закідвае туды. Так. Адкуль у цябе гэтая тэчка? 6. Драма. Паглядзі яшчэ раз на гэтую тэчку. 7. Паговору на момант пра іншыя справы. Галасаванне. Оп, обнавілася нормально па ноліках. У яго ёсць тэчка з інфармацыяй о нас, і справа ў тым, што мы ты з амнезіяй, коп, і мы нахрен не ведаем, хто мы такія, дзе мы жывем, як наше жыццё, вось гэта ўсё, мы нічога пра нас не ведаем. Ты што-небудзь ведаеш пра маю сям'ю? Можа, у мяне ёсць жонка, дзеці ці прапушчана? Сям'я? Гары, не, ты чалавек... Ты чалавек не сямейны, муж і... Так, пачакай-ка. Ты не сямейны чалавек, не муж і не бацька. Тут няма ніводнай літары пра сям'ю. Хіба што ты лічыш сябе такім чалавекам? Ты прапагандуеш сямейныя каштоўнасці, Гары. Гэта пытанне было, калі што я неправільную інтанацыю зрабіў. Так. Вы тут неправільна. Так. Тут нічога пра ты лічыш, хіба што ты лічыш сябе чалавекам такім. Ці ты лічыш сябе сямейным чалавекам, Гары? Правильно, не прызнаю сябе сямейным чалавекам у сэнсе. Другі варыянт, напэўна так, я быў бы выдатным бацькам. Трэці варыянт. Выдатны бацька. Добра, трэці варыянт. Добра, неважна, мяне не цікавіць гэтая сям'я. Галасаванне. Так. Угу. Я быў выдатным бацькам. Ну так, сумна аглядваецца. Напэўна, аднойчы нейкі хлопчык або нейкая дзяўчынка, дзякуючы табе, будуць шчаслівыя і вельмі ганарлівыя табой. Так, добра. Гэта вярнуліся ўжо, гэта жа хаб. Якое маё поўнае імя і прозвішча, дзе я жыву, згодна якім копам я з'яўляюся, адкуль у цябе гэтая тэчка, і падглядзець яшчэ раз яе. Мы былі бы выдатным ва ўсім. Ну, я не ведаю, адкуль такія сумневы. Людзі просто ў нас не вераць. Вось і ўсё. Яны ні халеры не разбіраюцца. Мы тут можам ого-го чаго рабіць. Мы же зорка. Так, ведаеш, дзе я жыву? Вядома, Гары, ты з 41-га аддзела і жывеш у Джэмроке, а ты хлопец Джэмрока. Далёка ад дома, але гэта нічога. Ні халеры нам не дае, нам карысная інфармацыя, нешта. Яшчэ раз мы тут жа. Угу. Так. Добра. Якім я копам з'яўляюся? Гары, ты незвычайны паліцейскі, ты зорка. Яркая зорка ў зніклым сузоры, ахоўнікаў правапарадку, і ты зацямняеш усе астатнія. Ты суперзорка.
Вось чалавек, які разумее нарэшце. Першы чалавек, які зразумеў, якім мы копам з'яўляемся і сапраўды разумее нас. Мы літаральна па душах можам з чалавекам размаўляць. Першы варыянт. Вось што мне ў табе падабаецца, Урар, што ты мяне разумееш. Другі варыянт. Не, я адназначна не з'яўляюся зоркай. Варыянты. Разумее, чалавеча. Я думаю, што так, Гаррі, усміхаецца хітравата. Я дапамагу табе распаўсюджваць гэтае зянне. Са мной ты страпіш на кожную вялікую сцэну. Вялізныя падсвечаныя літары на неонах будуць складаць тваё імя Гаррі Дюбуа. Вярнуліся зноў гэты хаб. Тут уже засталося 3 варыянты па сутнасці, альбо вярнуцца назад. Давайте растлумачым адно, якое маё поўнае імя і прозвішча. Далей 5-ы варыянт, адкуль у цябе гэты тэчка, і 6-е гэта падглядзець тэчку. Угу. Добра, давайте растлумачым адно, якое маё поўнае імя і прозвішча. Гаррі, пізарай на тэчку, Гаррі Дюбуа. You don't feel like Вы не адчуваеце себя ні адным, ні другім. Вы ведаеце, як вас завуць. you have Вы адчуваеце вытанчанае імя, нібы нейкі граф, ці проста прыгожы мужчына. or a beautiful man. Так, хвіліначку, я думаў, што гэта ты, Гаррі Дюбуа. Другое, гэта не маё імя, мяне завуць Рафаэль Амброзіус Кусто. Трэці варыянт, добра, падабаецца, магу з гэтым працаваць. Чацвёрты, мне гэта асабліва не падабаецца. Амброзіус Кусто, ну так, Рафаэль Амброзіус Кусто, гэта наше другое імя. Мы сабе такое абралі. Тут яшчэ не хапае опцыі Текіла Сансет, але патрэбна было б у іншым парадку трошкі рэчы праходзіць, каб атрымаць сабе яшчэ варыянт імені Текіла Сансет. Мяне завуць Рафаэль Кусто. Няхай будзе Гаррі. Адпраўляю цябе жэстам. Ты можаш быць нават Гаррі Рафаэлем Дюбуа Кусто або кім заўгодна. Як пажадаеш? Лейтенант закрыў твар рукой і гучна ўздыхнуў. Пан Кіцурагі здаецца цалкам абыякавым да твоёй страты памяці, Гаррі. Крывіце ён, глядзячы на лейтенанта. Я жадаю дапамагчы, як толькі змагу. Добра, па сутнасці 3 варыянты. Энгры Рафаэль Амброзіус Кусто, так. Маё поўнае імя, паладзін. Так, 5-й варыянт, 6-й і 7-й засталіся. Адкуль цябе гэты партфель? Яшчэ раз паглядзець на гэту тэчку і паговорым на момант пра іншыя справы. Я не упомню, што мы там адолеем праверку. Усе праверкі складаныя, прям усе. Прыходзіцца арыентавацца з таго, што ёсць. Але паглядзім. Яно робіцца толькі адзін раз. 42%. As you look at Прайшлі. Калі глядзіш на тэчку, Урар крые яе руку і пагладжвае. Няўжо ён спрабуе схаваць, што гэта не сапраўдная тэчка РГМ? Бо на ёй дакладна няма афіцыйнай пачаткі. doesn't have the RCM stamp on it. Гэта не папка РГМ. Добра, Гаррі, ты мяне злавіў. Так, кажа, усміхаючыся. Гэта з бюро асабістых дадзеных не з РГМ. Таму што тыя, хто займаецца дадзенымі да канца, ну, данымі да канца скарумпаваныя. Вы павінны нешта з гэтым зрабіць. He got the name from Твоё імя і прозвішча ён атрымаў з бюро асабістых даных, а ўсю астатнюю інфармацыю даведаўся дзякуючы тваім дзеянням у Мартинезе. Так, пані Кіцурагі, з бюро асобных даных, як ужо згадываў, выглядавае раздражнёным. Паколькі я вельмі заняты, дазвольце спытаць, ці магу я яшчэ чымсьці вам дапамагчы, Гаррі? That means Это значыць, што насамрэч нічога пра цябе не ведае. a pity Када, твая таямніца пакуль што павінна застацца нераскрытай. will have to remain a mystery for the time being. Дык паводле бюро асабістых даных мяне завуць Гаррі Дюбуа. Так, як я і казаў. Паспрабуй паспяваць за мною, добра? Пераходзім далей. Мы вярнуліся ў папярэдні хаб. Мы там даведаліся трохі, атрымалі досведу. Мне сказалі, што Саюз мае ўдзел у мясцовым гандлі наркотыкамі. Другое, давайте паговорым пра маю зніклую зброю. Трэцяе, павешанне. Чацвёртае, Джойс. Это доўгі дыалог, прям доўгі. Я нават ёсць падазрэнне, што мы нават яго і не паспеем, таму што ўжо час. Я зараз пагляджу, ці мне там што можа гарыць, справы якія. Размеркавалася... не пароўна, вось адзін варыянт наперадзе трохі. Я зараз хуценька глянуць і
Не, нічога такого няма, але мы будзем хутчэй за ўсё я пайду ў наступныя галіна, я спытаю пра зброю, мне вельмі цікава. Мне сказалі, што Саюз мае ўдзел у мясцовым гандлі наркотыкамі. Што? Я сябе паялбу цалкам Так. б'е паялбу гэтым самым паялбу абсалютна збянтэжаны, быццам бы ну збіты з панталыку. Вось гэта. Гары, як ты можаш казаць мне такое ў вочы? Ведаеш, што з мяне зусім ведаеш, што я канешне, вялікі жартаўнік і цярплівы пухляшак, але гэта ўжо абраза. Ці ты ведаеш па гэтай справе, ці ты ведзеш па гэтай справе расследавання? Першае, так, я вяду. Другие, не, я не вяду, слусіць. Трэцяе, без каментарыяў. Паглядзім вашыя варыянты. Это можа быць нам патэнцыйна, не ведаю нават, куды гэта нас правядзе. Таму што я рэальна ніколі у гэты шлях не ішоў. Я максімальна, мне вельмі Урар не падабаецца, ну як персонаж, ну у сэнсе як чалавек тыпу. І я яго пазбегаў кожны раз пры любым сваім праходжанні, максімальна пазбегаў. Вось, толькі базава нейкі інфармацыю да яго атрымліваў, усё. Без каментарыяў. Гары, уздыхае ён. Ты носіш мне удар проста ў сэрца, але я давяраю, што ты пакінеш гэтую справу, рабі, што мусіш, і змянім тэму, добра? Thank you for your Дзякуем за разуменне, адказвае лейтенант, гледзячы яму прама ў вочы. Мы працягнем выкананне нашых абавязкаў. Узаемна, лейтенант. Раптам дае волю вясёласці. Я вас паважаю, але вы не ўваходзіце ў лік маіх улюбёнцаў. Бліжэй мне да Гары. Гары мне бліжэй. Я заўзею за яго. taken. Я не маю вам... Anything else to do here? Так, не трымаю на вас за гэтага зла. Хутка адказвае лейтенант, пасля чаго звяртаецца да цябе. Ці ёсць у нас тут яшчэ нешта, Гары? Я зараз пайду сам у зброю, але там будзем яшчэ варыянты абіраць, будзем скончваць. Это твоя згубленая зброя, сур'ёзна адказвае ён. Маімі лепшымі людзьмі займаюцца... Так, мае лепшыя людзі займаюцца гэтай справай. Яны заглядваюць у кожную дзірку, абшукваюць пляцоўкі, распытваюць дзяцей, іх бабуль, усіх. Твоя зброя абавязкова знойдзецца, Гары. Запэўніваю цябе, падміргвае табе вокам. Это толькі пытанне часу і намаганняў. The only way to find Адзіным спосабам знайсці яе, здаецца, супрацоўніцтва з ім. Магчыма, ён нават трымае яе як свайго роду закладніцу. Так. Першае, момант, ці ён сапраўды можа трымаць мою зброю ў якасці закладніка. Другое, я не дазволю шантажаваць сябе ўсёй гэтай справай са зброяй. Трэцяе, мне гэтая зброя не патрэбна, пакінь яе сабе. Це азначае гэта, што калі я нешта для цябе зраблю, я вярну сваю зброю. Чат, калі што, тут, па сутнасці, мне у тую галіну, якую мне патрэбна трапіць, мне патрэбны першы альбо чацвёрты, таму, на жаль, гэта... Давайте з вами... Нет, гэта, ў прынцыпе, ад рыторыкі у мяне варыянт. Давайте яго возьмем, момант, ці ён сапраўды можа трымаць мою зброю ў якасці закладніка. Хто ведае, адно дакладна, калі будзеш з ім супрацоўнічаць, то яе вернеш, і гэта можа быць адзіны шлях. Мне прыйдзецца супрацоўніцачаць, калі я жадаю трапіць, куды я жадаю трапіць, таму я абіраю. Ці азначае гэта, што калі я нешта для цябе зраблю, я верну сваю зброю. Чорт возьмі, Гары, ты гэта зразумеў. Ён паварочваецца да лейтенанта і дадае: жартую, вядома. he is not. Паўзмрок, ён не жартуе. Of course. Вядома, суха адказвае лейтенант. Разумеем, мы дапаможам вам, а вы дапаможаце нам. Добра. І нас раптоўна вярнулі ў гэтую самую, у паб гэты. Адысці зараз. Хвіліначку дастае да шуфлядкі і вымае адтуль пластикавую карту. Гэта спатрэбіцца для праходу праз браму. Так, дзякую, я разважаў, як адсюль выбрацца. І зараз ты адзін з нас, сапраўдны чырвона-белы прафсаюзнік. Саюзнік. Не ведаю, карацей. Трымайся, Гары. Я не магу ўжо там, патрэбна яго атрымаць задачу. Так? Мне патрэбна ад яго атрымаць задачу, але на гэта ўжо часу няма, бо там можа быць яшчэ цэлы ланцужок размовы. Гляджу на час. Так, дакладна па часу патрэбна ўжо ісці. Я гляджу, хто ў нас што робіць. Буду вас перадаваць далей, сам пабегу працаваць. Там хоць нічога не гарыць, а праца ёсць. Вось. Гляджу, і у нас ёсць Руді у Planet of Lana і Курысу у Нир Automata. Я буду зараз вас перадам вас да Руді. Я... Так.
Цікава, зноў у хвасце гулень менш за 5, хутка яны скончацца. Яны будуць дадавацца яшчэ, так што нічога такога, ўсё ў парадку, яна яшчэ зменіцца. Тым больш, што у нас не так актыўна зараз пойдзе выкідванне з гэтага спісу. Ты быў там 2 за тыдзень. Затем на плане топ-лана я вам жадаю добрага дня, добра вам адпачыць, калі вы адпачываеце, калі вы працуеце, добра вам папрацаваць. Побачымся з вами заўтра на Divinity Original Sin 2, і з панядзелка пачынаецца у нас серыя стрымоў па таму же Divinity Original Sin 2. Добрага вам дня, да пабачэння.